Ось зараз. Так, усё, гук ёсць. Вітаю. Вітаю, Вячеславович. Вітанки, вітанки. Так, мне падаецца, усё готово. Проверки апошнія. Так, добре. Глядзіце, вітаю усіх. У нас літаральна можа быць канцовачка сёння. Можа быць. Вітаю, прабай, вітанкі. Канцоўка у нас трэба трохі вам патлумачыць, карацей. Бачыце вось гэтую статую злева, так? Гэта статуя Люцыяна. Люцыяна папярэдняга святога ў гэтым сусвеце, папярэдняй боскай істоты. Літаральна чалавека, які атрымаў сілу 7 багоў і штосьці з ею рабіў. Вось, дакладна я яго гісторыі не ведаю, але ён мудак. З таго, што я ведаю, ён то яшчэ доўбень. Вось. Ну, на мой погляд, ну, ён там генацыд зрабіў, забіваў ён да халеры. Чаго, а забіваў ён да халеры. Вось. І сутнасць такая, што перад тым як памерці і ввогуле калі пачалася ўся штука, гэты яго статус боскай істоты, ён па сутнасці перадаецца. Гэта статус divine, ну то бок вось гэта боская істота. Вось, ён як бы звычайна раней перадаваўся праз пакаленне, то бок наступала новая эра, з'яўляўся новы такі чэл, і ён працягваў за Люцыяна, ну тыпу за гэтым. І Люцыян быў нашчадкам, можна сказаць, гэтай вось сілы. Вось. Патэнцыйныя нашчадкі вылучаюцца асобна з усяго сусвету, то бок гэта можа быць хто заўгодна, яны маюць у сабе асаблівасць пэўную, якая дазваляе ім атрымаць гэтую сілу, стаць гэтым сасудам, які можа атрымаць гэтую сілу. Вось, і гэтыя людзі, ну, і не толькі людзі, эльфы, дворфы і іншыя, усе жывыя расы, яны паміж сабой змагаюцца за гэты вось статус атрымання боскай сілы, скажем так. Вось. Але ён памёр ужо даўно. Ну, Люцыян ужо мінус прыкладна там гадоў, скажем так, 15-20, я не ведаю, гульня дакладна не кажа, але сутнасць такая. Люцыяна больш няма некай боскай істоты ў гэтым сусвеце. Вось, абараняць гэты сусвет нікому, ну, няма каму. Вось, але мы якраз такі галоўны прэтэндэнт на тое, каб атрымаць гэтую сілу, толькі вось ёсць праблемка. Люцыян зрабіў усё магчымае пры сваім жыцці і нават пасля смерці, каб ніхто больш не стаў, ну, вось гэтай боскай аватарам гэтым, скажем так, багоў. Вось, прям пераканаўся максімальна. Ён забіў усіх, хто мог натрэніраваць іх, забіў усіх патэнцыйных кандыдатаў, схаваў сваё цела, ну, перад смерцю. Вось, ну, як бы быў план, як схаваць сваё цела, зламаў максімальна ўсе прылады, якія дазвалялі, і па сутнасці, па яго кроках яшчэ ідзе, ось зараз, ну, за яго целам ідзе Даліс, гэта магістр, якая па сутнасці шукае вось цела Люцыяна да канца. Яе мэты вяртання, магчыма, яна не казала, сама яна не казала, але па выглядзе яна збіраецца вярнуць боскасць гэтую назад, толькі яна збіраецца атрымаць яе альбо сабе, альбо яшчэ больш лютаму, самае дрэннае, што можа здарыцца сёння, а сёння у нас расклад такі: мы ў крыпце Люцыяна, то бок вось гэтага чэла злева. Мы спрабуем атрымаць сваю сілу аватара назад, таму што нам сусвет ратаваць патрэбна, а Даліс не ведаю, навошта ёй гэтая сіла. Вось, з ёю, каля яе ходзіць, яна ажывіла старажытнага караля, самага знакамітага вар'ята ўвогуле ва ўсім. Можна сказаць, калі вы гулялі ў першую частку, то вы ведаеце Бракуса Рекса, вось, альбо, можа быць, увогуле знаёмая з серыяй Divinity. Вось, Бракус Рекс, яна ажывіла Бракуса Рекса і ходзіць з ім, вось, але яна думае, што яна кантралюе, але іх дынаміку стасункаў я прям не ўяўляю. Вось, каго, а яму нельга нават блізка падыходзіць да гэтай боскай сілы. Вось, і таму мы план ляснуць у лыч Даліс, ляснуць у лыч Бракусу Рексу,
які зараз пад лічынай Врэдэмана. Зараз ніхто не ведае, што гэта Бракус Рэкс. Калі бы ўсе ведалі, што яна ажывіла Бракуса Рэкса, тут бы такі вой падняўся бы адразу ва ўсім сусвеце. Вось, просто, ну, гэта, тыпу, зло, прям, наколькі гэта магчым, максімальна кароль-вар'ят. Вось, з гіганцкай, які быў схільнасць да таго, каб катаваць усё, што толькі бачыць. І нават тое, што не бачыць. І нават тое, што магчыма, просто там дзесьці катуецца, яго таксама задавальняла. Вось, усялякімі рознымі спосабамі. Ён не мог... Фантазія ў яго на гэта была вельмі багата. Так, вітаю, Рэгана, вітанкі. Казліна, знойдзем цела, уваскрасім, заб'ем, запісаем на труп. Неблагі план. Прыкладна так і зробім. Глядзіце, мы ў крыпце Люцыана, так? Мы пойдзем далей. Зараз мы ўжо, па сутнасці, у прамым кавалку гульні, у нас усё астатняе як бы зроблена, усе квесты закрытыя, толькі тое, што вядзе нас у гэтую крыпту. І я падазраю, калі такое адбываецца, то, звычайна, гэта, асабліва ў гульнях Ларіянаў, гэта, звычайна, значыць толькі адно, у нас канцоўка гульні. Вось. Я не ведаю, якая яна па памерах, то бок, можа быць, гэта доўгі сегмент, ну, просто па прямой ісці. Можа не. Вітаю, анігілятары МГ-42. 42 важна. Вітаю. Так. Па сутнасці. Я ўжо ўсё распавёў, так? Так. Давайте идем наперед. Это гробница Люциана. Тут нічого большего на труну не подобно. Не бачу. Ладно. Идем. Мне падаецца, она фальшивая. Але я залезу. Я ўсё роўно у яе залезу. Ага, ніякіх прызнакаў цела Люциана. Они уже дали нас перегнала. У меня есть подозрон, что не все так просто с криптой Люциана. Добро. Там нам наконт... Почекайте-ка. Нам покой болю нас попереджував Арху. Есть у меня информация. Так, бла-бла-бла. Я не бачу. Так. Я зараз шукаю. Мне дзесьці падказалі учора. Вось нас вось усё знайшоў. Арху папярэдзіў нас наконт яшчэ адной перашкоды, якая вядзе нас у грабніцу Люциана. Пакой смерці. Нам патрэбна будзе пацягнуць 5 рычагоў па яго ініцыялах у парадку, які напіша слова сіла, power. Добра. Ну я гэта хрен з ім. Мне падаецца, я увогуле, можа быць, скіпнуў гэты момант, таму што я абышоў шлях крыві. Паглядзеўшы скрозь жалезную рашотку, вы можете пабачыць, як яна спалучана з дзіўнай сістэмай труб унізе. Окей. Што ты такое? Так, гэта святая вада, так. Гэта святая кроў. Гэта святое полымя. Таксама святое полымя. Таксама святая вада. І тут няма ні халеры. Цікава. Так, ладно. Зараз я будем базу вырашаць. О, куфар. Телепортоваться туда нельга, так? Докладно. Теперь проверим. Треба переконаться. А то як же я этот куфар скраду потом, правильно? Не, ніяк. Ладно, добре. Алтар. Святый алтар выглядае так, быццам бы ён жадае, каб яго датыкнуліся.
Першы варыянт пакласці руку на камень, другі пакласці шырока далонь на пліту, прабегчыся рукою па плоскай паверхні алтара і прыбраць, быццам бы ачысціць яе, пакінуць яго ў спакоі. Пакласці руку. Выглядае так, што алтар адказвае. Па-за межамі яго штосьці выдае гук, быццам бы трубы пачынаюць рухацца. Гук прыходзіць з алтару, але таксама раздаецца рэхам і перадаецца далей. Так. Ага. І вось яна наша, ну, нашыя штукі. А? А я кантралюю іх ужо? Не магу дацягнуцца? Як гэта працуе? Я тупы? То бок, ідэю я разумею. А? Ну, без магчымасці праварочваць гэтыя штукі я нічога не зраблю. А? Нічога не здарылася, добра. Парухаць сваёй рукою. У прасторы за алтаром трубы рухаюцца. О, усё. Я атрымаў доступ да пазла. Так. Глядзіце, там ёсць святое полымя, так? Пытанне проста, што павінна трапіць. Я так разумею, што ведаючы тэматыку гэтага храму і Люцыяна, нагадаю, што літаральна перад гэтым мы знайшлі сакрэтны праход, які дазволіў нам не ісці па шляху крыві. Вось, гэта тыпу святое месца, у якое людзі збіраюцца на малітву і бясконца вядуць малітву, молячыся Люцыяну. Вось толькі літаральна, калі ты прыходзіш у кафедральны гэты сабор, то ты бачыш людзей, якія літаральна умываюцца ў крыві, і, карацей, і шлях крыві, он літаральна людзі проста бягуць, як хамікі, проста прыбягаюць і паміраюць перад статуяй Люцыяна. Вельмі прыгожае відовішча. Так, разумеючы, як, тыпу, у нас вар'ят Люцыян, так. Не, пачакайце. Мне падаецца, я зразумеў, але яно не можа так працаваць, правильно? Типу, сполучить усё з усім. Сполучить. Это нельга прокрутить. Просто калі сполучить полымя з полымем і кроў з крывёй. Просто я думаю, што гэта павінна быць звязана з крывёю. Так? Вось. І гэта самае, ну, відавочнае, скажем так, што прыходзіць у галаву. Вось толькі праблема. Ну, гэта без розніцы, як я раскручу. Просто што, калі я пажадаю ўсё сполучыць з усім, то гэта будзе ні халеры не проста. Ну, яно пойдзе просто далей. Так. Ну, давайте кроў пакуль што сполучым. Так. Так, а тут яно неяк не вельмі жадае спалучацца насамрэч. Вось так мы можам зрабіць. Так. Я знайшоў, падаецца. Вось так. Але мне для гэтага патрэбна заліць кроў. То бок, ну, гэта адсюль павінна пайсці. То бок, таму што гэтая штука каля мяне. Правильно? Так. Ты можаш, калі ласка... Кроў з'явілася ўнізе. Так. Давайте паспрабуем. І вось оно. Кроў пайшла. Але гэта звычайная кроў. Я просто не жадаю губляць гэта самае. Благословленне. Было бы шкада яго благословленне пагубіць просто на гэта. Так.
Ну, ось воно зараз звичайне кров. Оп, добереться. Гэта не варыянт. Я неправильно зрабіў. Але блізка. Добра. Так, у ямі унізе рэчы зноў рухаюцца, быццам бы вяртаючыся ў сваю арыгінальную пазіцыю. Ага, то бок, усё. Я знайшоў спосаб, як рэсетнуць пазл. Вось он. Добра, знайшлі прыкладна, якім кіраваць. То бок яно рэальна працякае, гэтыя 4, яны ў 4 бакі, прям ва ўсе бакі будуць весці. Тады у нас варыянты проста даволі. Так. Яно працячэ вось тут наскрозь. Пойдзе сюды, тут без варыянтаў. Тут без варыянтаў... Не, ну вось тут можна тэарэтычна вось так зрабіць. Вось так. Вось так. Тут яно пройдзе праз гэтую штуку. Я зараз жа захаваюся і гэта самае. І паспрабую благословіць кроў, якую я туды адправіў. Гэта у нас шахматы? Не, спалучыць трубы. Але да канца я не разумею пазла, я пакуль я ў ім разбіраюся. У яго ёсць, у мяне ёсць пытанне да яго. О, да рэчы. Тут жа павінны быць духі якія-небудзь. Кроме тых, якіх я прывёў, так? А не. Нікога не бачна. Окей. Я увогуле нікога. Ладненько. Так, благословляем. Кроў. Благословіць. Усё. Яна благословілася, і там благословілася. Цудоўна. Адзін... Просто я не бачу іншага, ад чаго я могу бы тут скарыстаць. Так. Пакласці руку. Ось оно. І ось она благословленная кроў, яна трапіць да благословленной крыві, так? Просто што я далей не ведаю. Я не ўпэўнены, можа быць, мне ўсе 3 рэчы патрэбна спалучыць. Вось. Просто вось гэта, яна бачна, што яна жадае, каб быць, ну, ў гэты бок пайшла. Вось, типу, я бачу, што не хапаючага элемента, толькі 3 гэта благословленная кроў. Можа быць, яно павінна вось адзін да аднаго. Альбо яно паскладаней. Ага. Добра. Яно спалучаецца добра. То бок, гэта правільнае рашэнне, так? Тады астатняе засталося зрабіць. Давайте робім тое ж самае. Так. У нас ёсць шлях, які зроблены для крыві, так? Давайте з вадою. Так, вось гэтую штуку мы можам кранаць, мы можам вось так зрабіць, напрыклад. Так. Вось так, вось так. Гэта вада святая. Так, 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 так. Яно пройдзе сюды. І тут прямы шлях. Ось так. Готово. Так. Добра. І застаецца... Яшчэ раз пераправяраю, яго візуальна малюю. Ось так. Тут. Давайте ось тут пройдем. Так. Ось так пройдзе. Ось так. А, не, тут не получается. Ось так тады спробуем. А, тут я не могу тады. Так. Пу-пу-пу. Так, не, яно тады все правильно. Это адзін варыянт, магчымы варыянт увогуле. Але... Блин, а яно тады... Дзіўна. Давайте-ка дадзім яшчэ раз. Я, можа, неправільна нешта зрабіў. Может быть, для воды есть інший вариант, потому что тут нечто не атрымліваецца. А, я не туды вяду. О, я дурны. Усё, я знайшоў. Я бачу. Я бачу мою свою памылку. Я чамусьці спрабаваў улева ўніз правесці, але мне не патрэбна улева ўніз. Я магу вось сюды правесці. Так, у мяне ўсё спалучаецца. Так, 2 з 3 працую.
Добра, мы амаль зрабілі. Калі Калі я правильно разумею, што як гэта працуе ўвогуле? Нагадываю Baldur's Gate 3. У Baldur's Gate 3, так, яны шмат чаго перавыкарысталі. Так, не, вось так вось. Блін, а як? Як? Так. Просто ёсць... Блін, вось гэтая труба ўсё ламае. Адна. Не, у мяне не атрымліваецца. Можа, у вады ёсць іншы шлях? Вода вось так праходзіць, вось так і вось так. Што калі я ваду праз іншую зраблю? Мне падаецца, ваду патрэбна перарабляць. Таму што там не сходзіцца вось за гэтай. Яна не туды паварочваецца ў выніку. Так. Паспрабуем вось так. Вось так. Вось так. Дзіўна, што музыкі няма. Так. І тут тады не сыходзіцца. Прям не сыходзіцца. Давайте, ну, полымя правядзем тады. Просто полымя правядзем, як праводзіцца. Так, а яно праходзіць вось тут? Не, яно тут дрэнна праходзіць. Вось так, вось так. Слухайте. Яно ніяк не прав... А, не, вось так можна правесці. А, не, ўсё правильно. Я знайшоў. Так, пачакайце-ка. Ты вось так пойдзеш. Вось так, і вода пройдзе. Тут у нас пройдзе вось у гэты бок. І вось так. Усё, я сполучыў. Падаецца, сполучыў. Зараз праверка. Глядзім. Усе трое пойдуць у свае жа штукі. Выльюцца у чашы. Давай-ка. Ідзе, плыве. Ляціць. Так. Это спалучаецца добра. Гэта таксама. Усё цудоўна, мы правильно ўсё зрабілі. Віншую. Зараз яно там яшчэ доўга тут праплыве. Про першая вата прыйшла, і полымя яшчэ святое не дайшло. Вітаю, Альсевіч. Вітанчка. Ёсць. Окей. Так. Сір Лора, што цікава, ўсё яшчэ з намі. Жывы, усё ў парадку. Так. Anguish. Як ты ж перакладаешься? Anguish. Не памятаю. Пакуты. Добра, лінія пакут. Цудоўнае месца. Статуи наполову разваленные. У чым подвох? У чым подвох? Лінія пакуты, нічога не адбываецца. Дзверы падобныя, як у гэтага самага, у дэмана былі, размаўляючыя дзверы. У Steam на зніжках раздаюць Far Cry 3 па 80. Трэці гэта з Варгасом, так? Альбо як ён там. Я просто не думаю, што я калі-небудзь у бліжэйшы час, ну, не ў бліжэйшы, я нават увогуле просто дабяруся да Far Cry. Я так і не гуляў у трэці, я гуляў у першы і другі, і да трэцяга я тады так і не дабраўся. Вось, і неяк я перагарэў на шутерах, асабліва калі ён просто... Пачакайце-ка, з кім ты размаўляеш? Сір Лора размаўляе зараз дзвярыма. А мне поразмаўляць не жадаеце? Сір Лор размаўляе з дзвярыма, а я не магу размаўляць з Сіром Лором і з дзвярыма таксама. Лол. Мне падаецца, я тапнуўся і зламаў.
Палатинка, что перекладаю Far Cry 3. Я разумею. Просто что, типу, я бы... Не, ну, блин, такая штука. Я думаю, что есть цудоўныя людзі, якія могуць гэта пастрыміць. Напрыклад, Дед Максим, я думаю, яму Far Cry 3 пагуляцца было бы просто ў кайф. Вось, з перакладам. Я прям пропусціў, я не ведаю, ну, сюжэту, але наколькі я ведаю, гэта, па сутнасці, ну, грындзелка такая, просто шутерная. Вось, і мне такое не... Ну, не ведаю, не трапляе ў мяне. Калі яна выключна сюжэтна метанакіраваная была, то было бы прасцей. Лол. Карацей, калі я табнуўся, я так разумею, што калі падыходзіць блізка да дзвярэй, то тады ты размаўляеш з гэтымі дзвярыма, але калі выпадкова Серлора дабягае да іх раней за цябе, то тады з імі размаўляе Серлора. Цудоўна. І гэта софтлочыць гульню. То бок, калі бы ў мяне было праходжанне з адным захаваннем, гэта было бы зламаная гульня зараз. Не ідзі далей, наперадзе толькі смерць. Косткі не павінны быць зламаны, крыкі не павінны трасці гэта старое паветра. Захавай сябе і бягі. Я жадаю працягваць. Каб прайсці праз гэту мяжу, гэта трапіць у сваю магілу. Не спяшайся вырашаць. Я жадаю прайсці. Добра, прымі свой лёс. Але нічога не адбылося. Вось і пакой смерці. Пастка. Рычаг. Judgment. Intuition. Мы ўжо ведаем адказ на гэтыя пазлы. Так, і пачалася бойка. Раптоўна. Вось гэтыя маленькія лялькі, якія ён рабіў, літаральна для таго, каб ахоўваць гэтую грабніцу. Добра. Я так разумею, разбіраемся з імі, а потым з пазламі. Так, Ифон. Давай-ка ты стрэл вось сюды. -1. І потім на здачу ось к этому. 2. Ифон, імба. Просто імба. Було 2 ворога, нема 2 ворогів. Фаербол. Бам. Ён лётаючы. Не шчыра. Зусім не шчыра. Давайте тады Ифан. Чисты розум. І паскарэнне. Last train home. На Last Train Home отправляется 500. Дякую, великі цірткі. І вітаю. Пачакайце-ка. Не падаецца, альбо яны зноў з'явіліся? Колькі яшчэ можа быць? Няўжо яны не скончуюцца? Discretion, fearlessness. Так, яны сказали собрать их у слова Люциан. Череп, цудоўна. Шмат рычагоў. Мне патрэбна собрать их у слова Люциан. Не, пачакайце-ка. Зараз. Як там было? Не у слова Люциан. Каб собралася у слова сила, карацей, по-моему, так. Де было? Хронікі. Паляванне здались. Вось. Арху папярэдзіў у нас наконт іншай перашкоды, якая вядзе ў грабніцу Люциана. Пакой смерці. Нам патрэбна будзе пацягнуць 5 рычагоў па іх ініцыялах, у парадку якіх складзе слово power. Добра. Тады power. Чаму мне Люциан там у галаве ўзялося, не ведаю. Так, я так разумею, гэта будзе без конца. Таму трэба літаральна Grace. Вось, Righteousness. Гэта будзе апошні. Merciless. Order. Вось он, ёсць.
Там занадто далёка, я нават не магу паглядзець. Добра. Глядзім яшчэ. Яшчэ раз пераглядаю. Гэта міма. Не до нас. Intuition. Judgment. Harmony. Knowledge. Empathy. О, ось. Ми знайшли О, Е і Р. Ось тут? Действие. R. Магчыма, придется просто прям бегчы да. Вось на сцяне яшчэ ёсць. Не, пачакайце, а дзе? R. Я О 10 побачыў. Я просто думаў, што ў мяне ўсё проста я перамагаю, але гэтыя лялькі, яны тыпу адраджаюцца кожны раз, калі я іх забіваю, таму не варыянт. Трэба знайсці ўсе гэтыя рычагі і потым толькі штосьці рабіць. Вітаю, танчык, вітанчыкі. Дзе я О побачыў? Я бачыў О. Ён быў вось тут. Вось тут, правильно? Вось он, Order. R. І Empathy. Ось, емпатія. Добре. Discretion. Fearlessness. Ярак. Що? Ось Wisdom. Добре, ми знайшли все, кроме П. І там не бачу навіть рычага. Амбіції. Авторитет. Літерально, я просто не могу поглядеть их. О, вось. Перший рычаг вось тут. Мне потрібен персонаж, який пойде туди. Вось так зробимо. Якое слово збираю? Срака. Ну, насамрэч, power. Зараз. Вось, на потенці. Так. П. Там ходить. Так, П ёсць. Ордер знаходзіцца з гэтага боку, так? Ось тут. Добра. Ёсць. Лоес не пойдзе. Лоес будзе на падтрымцы. Ось тут сюди яна просто побяжыць. Ось так. Куди ти біжиш? Что? Ах ты мудак. Это я натиснул на гэта же рычаг. А то бок яны будуць бегаць і націскаць рычагі. Мне патрэбна за один ход літаральна ўсё націснуць. Яны націскаюць штукі. Вы ачмурелі? Гэта не... Што? Ах вы мудакі. Ах вы ж мудакі. Яны бегаюць і націскаюць усе рычагі, як трапіць. А гэта мне ламае пазл мой? Это ламае мне мой пазл. Так. Ну, типу, я уже порушив порядок. Як не щиро. Так. Мені потрібно... Просто яны ж адраджаюцца, яны бясконцы. Іх бессэнсоўна забіваць нават. Ну, вось, напрыклад, вось той, бачце? Так. Я возьму зараз скарыстаюся баражам на яго. І он помер. Так. Чырвоны прынц будзе дёргаць. Тады мне трэба ўсіх размеркаваць, так? О, знаходзіцца... У мяне просто 4 персонажы толькі. Я не магу паставіць 5 персонажаў, кожны каля свайго рычага, і спадзявацца, што будзе ў парадку. Гэта так не спрацуе.
Так, ну, о, вось тут. Ордер. Ну, нехай бяжить туди сюди. Оп. Ну так, і вони просто будуть мені ламати весь порядок. Ха. Где там ворог? Где ты там? А, это тупить все еще. Добро. Там некоторые рычаги побок. То бок мне некоторые без розницы, ті я кранаю їх, ті не кранаю. Wisdom 8. Мені потрібно сюди. А, все, зрозуміло. То бок червоний принц може на своїм ході теоретично дернути його. О, у ідеалі тоді обрати персонажа по ініціативі. Або жухна. Ну, то бок, наприклад, червоному принцу, ён амаль у таймінг трапляє. Тільки перед гэтым ужо... Просто... яны жа ворагі перашкаджаюць. Типу, яны і іх роўна, яны бясконцыя. Мне бессэнсоўна іх забіваць. Яны, вось, колькі я забіў, столькі адрадзілася. Альбо мне патрэбна забіць іх як мага больш, і тады будзе прасцей у ходзе наступным. Ну, з іншага боку, ёсць кантролі. Ну, типу, я магу, конечно, ўсё спрабаваць кантраляваць, замест таго, как забіваць. Просто смерць самы лепшы крауд-кантроль, як бы. Хотелось бы им карыстацца. Так. Ну, давайте, у меня захаванне ёсць перед гэтым, таму я зараз буду пакуль што тыркаць, падумаю яшчэ, буду ў працэсе. Карацей, прынц дёрне за В, мне патрэбна эмпасі. Вось гэта. Побежим сюда. Эмпатыя. Только мне тады Фейн не удал момент. Так. Ну так, ну просто гэтыя мелкія, яны ўсё літаральна мне паламаюць. Ну, яны же калі дёргаюць, яны ж правильно разбіваюць камбінацыю. Калі яны разбіваюць камбінацыю, то мне патрэбна камбінацыю па новай. Типу, потенсі. І пасля гэтага спадзявацца, што гэтыя чэлы памруць просто. Не магу дацягнуцца да яго. Блин. Той момант, калі б я быў прызывателем якім-небудзь там, альбо тотэмы, якія наставіў, яно было бы карысна. Ну, типу, штосьці, што пасіўна наносіць. А, я ж, ну, там, некрамант. Блин, цмока. Цмока можна выклікаць, ён таксама можа. А, тупняк. Ладно, на наступным ходзе. Я бы мог вот цмока мелкага выклікаць, і ён бы таксама дапамагаў. І павучка. Там еще выбухаем. Так. Эмпатия есть. R так само як бы есть. R у нас где? Вот тут, по-моему. Так, не? Вось она тут. Давай, Лоис, сюда прибеги. О, Лоис вышла с бойки. Цікаво. Вельми цікаво. Давайте, раз такая справа, раз она вышла с бойки, то скористаемся тем, что приберем просто, блин, вось поверхню, наприклад. Ха, лол. Лоїс не бачить зараз ворогів, яна може тиркнуть у будь-який момент, коли пожадає. Оп, одновилася. Зараз полечиться яшчэ. Калі каапстрым, пакуль невядом. Ну, то бок, калі ён і адбудзецца, то ён адбудзецца ў панядзелак. Справа ў тым, што мы ён яшчэ не перамог. Вось, то бок, калі, глядзіце, справа зверху круціцца у нас спіс пераможцаў увогуле, ну, гульні, за якія мы галасуем. Вось,
у топ-1 зараз знаходзіцца гэты самы Don't Starve Together, і гэта будзе каапны стрым. Праблема ў тым, што калі ён пераможа, мы звычайна гулялі яго тады я Магільшчык і дзед Максім. Мы звычайна гуляем яго на наступны жа дзень, то бок, ну, калі ён назначаны, таму што у нас атрымліваецца. Але ў гэты раз прыйдзецца трошкі перанесці, зноў жа, ну, арганізацыйны момант. Таму, калі ў чацвер перамагае Don't Starve Together, то мы гуляем у Don't Starve Together у панядзелак. Вось. Калі яна не перамагае, хтосьці перабівае і на топ-1 будзе ў чацвер штосьці іншае, то будзе ўсё як звычайны расклад. Вось усё. Прыкладна такі разлік. Ну і ў пятніцу мы ўжо трохі абмяркоўвалі, але хутчэй за ўсё я возьму і буду гуляць што-небудзь іншае. У нас ёсць у нас амаль скончаны транзістар, літаральна упэўнены за там пару гадзінак можа пройдзем, можа 3. Вось, ну, аднаго стрыма павінна хапіць дакладна для транзістара. І ёсць у нас яшчэ дэмка Regreening, там плейтэст нават, не толькі дэмка, гэта гульня ад беларускай распрацоўшчыцы, якая зараз мае нават сваю тыпу студыю. Вось, Зеленабуд. Вось. Карацей, і яна будзе дадаваць, ну, яна займаецца тым, што дадасць туды, яна невялічкай камандзе працуе, там 6 чалавеках. Вось, яны робяць якраз такі гульню пра азеляненне асяроддзя. Вось. Такая там пустыня, і патрэбна у зелёненька ўсё пераўтварыць. Прыгожаем. Так, Лоіс. Лоіс у нас па-за межамі бойкі. Але Лоіс я магу падключыць, калі пажадаю тады. Калі такая справа. Зеленабуд Варшаўскага раёну. Ну, дарэчы, што Варшава прям зелёная-зелёная. Ну, прям... Гэта капец. Я знаходжуся ў Варшаве, і я не тое, каб зусім далёка, то бок, ну, я не ў цэнтры, але і я не тое, каб на ўскрайку, так. Але ў мяне тут навокал усё зялёнае, салаўі пяюць, ластаўкі лётаюць, карацей, рапухі квакаюць. Ось, ну, тыпу, вельмі зялёная, рэальна зялёны горад. Прям, сапраўды. Так, Іфану можа... А, в прынцыпе, што я магу яму прапанаваць, правильно? Давайте паглядзім, хто у нас у бойцы зараз. Іфан. Я зараз пакуль трындзеў, забыўся, які ў мяне парадак і што ў мяне ёсць. Так, Іфан. Іфан О. Але там ужо збілі мне, хутчэй за ўсё, правильно? Ты можаш дацягнуцца да каго-небудзь з іх? Не, не можаш. Занадта далёка цель. Халера. Выклікай ваўчка. Ведаеш што? Паглядзім, ці ваўчок можа дёргаць за гэтую штуку. Так, ён не дацягваецца, так? Блин, болюча. Давайте полечимся лепей. Ваўчок, ты можешь? Не можа. Блин, вот это, конечно, косяк. Ну иди тогда, я такую ворогнул. А, ну так. По пастках-то ходить. И он тупить. У идеале их просто накласти на их стан. Вітаю, Дон Добідон. 20 стрімов стрик. Віншую. У мене вчора вожик з квіток для під'їзду вийшов, подумав і пішов назад. Ось тут так же само. Вожики розне, такое. Ну прям хапаємося. Круто, вельми круто. Так, ось ти. Я могу тебя... Сир Лора. Твою ж халеру. Гэта будзе самая складаная, может быть, бойка. За Сира Лоры. Это просто прям складанность подвышая у десяток разов. Просто Сиром Лором... Сиром Лорой... Сир Лора... Йон. Сиром Лором... То вельми складана и так. А тут бесконцыя пастки просто. Добро. Сира Лора. Так, давайте зайдем. А я могу? А. Паспрабуем по-іншаму трошки.
Мне было зелень бачности. Ведаеце што? Так, вось, Іфан. Ты? Мне просто цікава, ці можна не триггернуть гэта самае. Medium Constitution, Invisibility. Просто мне цікаво. Типу, Сірлора стаіць уже на пасцы. Малайчына які. Ага. Яны з'яўляюцца. Аўтаматам. А, пачакайце-ка. Так. І тут спуску ніякага няма, так? У яго яшчэ 5 ходоў ёсць. Іфан ты дзе, уніку? Ён перасунуўся, куды я хацеў. Калі выпіць зелля ў нябачнасці... А, не, там пасткі паўсюль, так. Думаю. Ладно. Давайте выкликаем Цмока. Отправим его сюда. Я сомневаюсь, что он может... Я думал, что Цмоком я могу... Это самое. По сутности себе... Так, одразу отправляемся сюда куда-нибудь. Блин. Подвести. Скок. Сдона. Вот сюда. Цмок, ты здольный натискать на кнопки? Это важно. Ён не здольны. Халера. Ну, гэта не так прыемна, але паглядзім зараз. Няхай ён будзе тут. Толькі не знікай. Будь тут. А, ён за межамі бойкі. Ён выйшаў. Цікава. Ладно, няхай будзе тут просто. Перашкаджаць. Блин, маленькие у яго лапки. Гэта вось не тое, што мне патрэбна. Мне патрэбны істоты з лапкамі. У сэнсе без лапак. У сэнсе тыя, якія могуць націскаць на кнопкі. Добра, зноў. Хто там ходзіць? Ворагі, так? А, Цмок знік, таму што нахрен я іду. Давайте загрузимся. Был бы у нас дворф, мы могли бы его шпульнуть. Мне падаецца, няма нейкага простага спосабу падмануць усю гэтую сістэму. Блин, не халера, ён у апошні момант заўважае гэтыя пасткі. Мне падаецца. Ведаеце, што адбываецца яшчэ? Сірлора наступае на пастку і актывуюцца гэтыя чэлы. У мяне ёсць тэорыя, што можна гэтую штуку зрабіць праз скрытнасць. Іфан, нікуды не варушыся. Сірлора, стой на месцы, калі ласка, просто нічога не кранай. Не, усё. Усё нормально. Я нічога не парушыў, яны сапраўды так працуюць. Сірлора, куды ты бяжыш? Куды ён бяжыць? Оп, ён знік. З'явіўся. І адбег. Ладно, усё, добра. Ён... Мне цікава, мне шмат пытанняў. Так. Яны хуткія, ёсць пэўныя з іх маюць рэзісты. Усе яны слабыя да атакі. Гіганцкая просто ініцыятыва 62.
Я реально шукаю спосаб, як падмануць усю гэтую сістэму, таму што у лоб яе вырашаць гэта прям балюча. Так. А, яны і ператусавалі іх? А, не, вось яно потэнсі ўсё яшчэ напужаўся. Калі б кожны раз яно было б яшчэ генеравала, які рычаг дзе, гэта была б жэсць. Так. П. О. Потым В. Потым где І. Так, П. О. Яшчэ раз. В. І. То бок теоретычна я магу за один ход П. Так, і он там з іншага боку. О. В. І. П. О. В. І. І Р ось тут. Глядзіце, ёсць триггер, пачынаючы. Так. Потым за один ход можна дёргнуць 2. І потым, калі правільны персонаж будзе хадзіць далей, то будзе яшчэ... Ну, типу, яшчэ раз можна будзе просто скончыць. То бок, па сутнасці, яно робіцца за 3 хады персонажа, так? Складана. Складаная бойка. За 2 хады, так. Я думаю, што вось тут павінны быць Іфан. Ось з гэтага боку. Адзін і мінус. Блін, можна было бы... Няўжо няма нічога такога прям тэлепартуючага, акрамя пірамідак? Просто можна было бы скарыстацца пірамідкамі. Вось, і гэта было бы цікавы спосаб, ну, типу, патэлепартавацца, але пірамідка выкарыстоўвае 6 пунктаў дзеяння. Шалёнейшую просто колькасць. Мне патрэбны навыкі на перасоўванне, якіх у мяне таксама не той, каб шмат. То бок, я абмежаваны ў іх. Дарэчы, у бойцы зараз хто? Фейн у нас. У ідэале размясціць персонажа вось тут, вось у гэтай частцы. Таму што яна, па сутнасці, дазваляе мне... Па-першае, вось тут няма пастак. Увогуле, можна стаць просто тут і шпурляцца ва ўсе бакі. Вось, і па-другое, можна будзе даваць бафы розныя. То бок, мне патрэбна фліпнуць увесь пакой, каб гэта зрабіць. Так. Ведаеце, што я зраблю Assassinate. Я просто пазбаўлюся крыху ад ворагаў. Іфану было бы карысна... Не ведаю, карацей, не ведаю, у мяне шмат пытанняў. Пейст я накладу на сябе, на Фейна. Зусім па-іншаму будем рабіць. Сірлора, боже, ну не забей сябе, а? Вось, ён адрадзіўся адразу. Ці ён адправіўся? Не, ён не адправіўся ў іншы ход. То бок, калі я буду ваншотаць ворагаў, то гэта не тое, каб дапаможа мне да канца. Так, перасунуліся сюды. Так. Мы тут. Лоіс патрэбна трапіць. Ты можешь телепорт... гэтага не памяняецца месцамі. Когда? Давай-ка ветер. І больш нічога, ніякіх бафаў. Просто пабяжым. Ён чакае слушнага моманту, калі ты амаль пераможаш. Так, я зразумеў. Куды ж я без яго? Так. О, якія цудоўна, конечно, сталі тут. Але мы гэта не кранаем. Так. А ты можешь, калі ласка... Блин, было бы файна... Просто забивать их так само, неблагая идея, скажем так. Я подбегу сюда и рикошетом стреляю. Это двое идеально простоять. Один замерз. Вось. Самое моцнае, што я магу рабіць, гэта замарожваць. Ну, тыпу, кантраляваць іх. Праблема у кантролі толькі ў тым,
што яны кабзда, якія кволыя. Я просто магу іх забіць выпадкова, разумееце? Так, пачакайце-ка, я не бачу Сірлору. Вось он, Сірлора, вось он. Бачыце, дзе? Маленькі мудак гэты. Спрабую забіцца ён. Вось, бачыце, што ён робіць? Ён такі, стану-ка я лепей вось у гэтую пастку. Прабягусь-ка я вось тут. Прабягусь-ка я вось сюды яшчэ і на ўсе пасткі наступлю. Чмурэць просто. Сірлора, стой і не варушыся. Просто стой і не варушыся. Так. Зараз пакуль я тут, самы час якраз таки просто стаяць і страляць, потому што я пакуль размяшчаю ўсіх на пазіцыі. Мінус. Так, гэтага чала я не бачу. Бам. Той момант, гэта самае, я ўжо казаў, увогуле, вы можете гэта маё разважанне сустрэць шмат у якіх гульнях. Занадта часта у тактычных гульнях дальнабойныя персанажы мацней за бліжні бой. Амаль заўсёды. І гэта невыпраўляемая праблема выключна з тактычнага плану. Гэта бонус, які не дае больш пашкоджанняў, і пашкоджаннямі ён не выпраўляецца. Ён ляжыць у самай аснове таго, як працуюць дальнабойныя персанажы. Дальнабойны персанаж можа прымаць яму прасцей прымаць рашэнне. Я ожидаю атакаваць гэтага і гэтага. У яго выбар. Персанажу бліжняга бою патрэбна думаць, дзе стаць і якую пазіцыю заняць. Гэта ўсё такая праблемка. Калі ўсе персанажы дальняга бою, то тады ніякага пытання. Усе ў роўных умовах. Але вось такая сітуацыя ёсць. Даволі часта. І гэта ў РПГшкі распаўсюджваецца вельмі моцна. Гэта вельмі складана збалансаваць. Пум. Цыбульберы руляць, так. Гэта не тое, гэта вельмі складана рэальна адбалансаваць. Калі даць калі проста прыбраць пашкоджанне з персанажа дальнабойнага, так, то гэта проста робіць яго, вы альбо нерфіце яго ўшчэнт і ён становіцца бессэнсоўным. Вось, альбо гэта не вельмі прынцыпова. Заўсёды за дальнабойнага персанажа гуляць прасцей. Просто за таго, што яго ёсць дыстанцыя. І дыстанцыя чмурэнны бонус. Адзінае, як гэта вырашаецца, гэта калі персанаж бліжняга бою не мае, ён лёгка перасоўваецца, мае гіганцкую мабільнасць. То бок, вось такім чынам. Але гэта не ўсё роўна для гулень, гэта ўсё роўна гэтых самых складана. Менш АП. Глядзі, гэта прыкладна з таго, гэта спроба збалансаваць тое, што цёплае і вільготнае. Вось такое. Вось праблема ў тым, што адкуль бы вы не прыбіраеце адтуль, дзе рэальная праблема ўзнікае. Вось. Дальнабойны персанаж можа абіраць шмат цэляў. Яму прасцей трымацца на дыстанцыі, і ён там і застаецца. Персанаж бліжняга бою, калі ён мае дастаткова перасоўванняў, у прынцыпе выходзіць на той же самы ўзровень. Але яму прыйдзецца націскаць больш кнопачак. Вось нават у гэтым мелкай дэталі, просто з таго, што так, гульні працуюць, вы націскаеце кнопкі, каб штосьці рабіць. Вось, то персонаж, які можа бясконца тэлепартавацца паміж цэлямі, ён альбо абсурдны, альбо занадта просты становіцца. Ён неяк, што я, націскаю да ўсяго тэлепартуюся, што гэта за жэст? Вось. Штраф у бліжняй бойцы меншы ўзровень брані. Гэта ўсё роўна, гэта не... Мы, спрабуем збалансаваць штукі, якія не з'яўляюцца праблемай. Справа ў тым, што калі ты дальнабойны персанаж, то ты прасцей кантралюеш поле боя. Ты можаш абіраць, дзе ты стаіш, ты можаш займаць пазіцыі, у якія да цябе складаней дабрацца, а чым вышэй у цябе, складаней да цябе дабрацца, ты менш пашкоджанняў да цябе заходзіць у разы. Вось, персанаж, які стаіць у голым полі і б'ецца за ворагам, які забег халера ведае куды, ён больш уразлівы, чым персанаж, які сядзе і будзе абярэ літаральна кропку, з якой хрен яго дастанеш. Вось, разумееце розніцу, так? Якая перавага ў дальнабойнасці. Яна не вымяраецца лічбачкамі, яна вымяраецца вось гэтымі дзіўнымі момантамі таго, бонусамі, скажем так.
Так, мы заняли позиции. Я, по сутности, готовы. Таго я дацягнуся, не? Я могу... Давайте паучка створым. То есть это паучок будет перешкаджать. Не давать ходить нормально. Цудоўна. Конец хода. Паучок. Днем. Почекаем. Так. А... Так, добра. Добра. Я заняў пазіцыю. Гэта, ў прынцыпе, гэта не поўная пазіцыя, якая мы можем прямо ўсё вырашыць, але гэта блізка да таго, што мне патрэбна. Я могу паспрабаваць зараз правярнуць гэтую камбінацыю. Так. П. Конец хода. А можешь ты так далеко не бегать, а? Божухна, божухна, колькі ты бегаешь? И он пробег? А чмуреть. Ой, он пробег адсюль. Вот сюды. Это легально? Это нелегально. Это не повинно быть так. Жартую, пофиг. Так. Я могу себе телепортнуть... Сир Лора помер. Не зловил який момент. Чмуренно просто. Мне падаецца, Сіра Лору праз гэтую штуку правесці, гэта... Ёсць верагодна, што я здамся просто. Альбо мы будзем сёння ўвесь дзень, карацей, просто спрабаваць Сіра Лору выратаваць у гэтай бойцы. Эфектыўней, не эфектыўней, а галоўнае, каб наўзамен разнастайнай паці не стала выгадней збіраць атрад лучнікаў косці вачыма ў бок Fire Emblem. Ну, глядзі, тыпу, фантазію, мін-максінг, калі пачынаецца, то у любым выпадку штосьці будзе мета. Ну, чтобы якая бы гульня не была, ўсё роўна заўсёды будзе штосьці, што будзе больш універсальным. Нічога з гэтым не паробіш. Вось. Пытанне толькі ў тым, каб яно не было настолькі прям відавочна, што ты не можаш не гуляць гэтым. Вось такая праблема. Яна тады вырастае як канфлікт, скажем так. Так. Давайте вот так. Раз. Два. И чекаем. Им нема конца. А чему тады Лоис ты не ходила? Чему так далеко засталась? Ну да ладно. Ифан просто имба. Ну, Ифан прям тягне усю гульню. Так. Я без конца и краю. Это я ведаю. Сир Лора, так. Сир Лора, что ты задумал? Твою ж маковку. Стой там. Стой где-небудь. Ён можа брать себе кропку, якую його просто не будуть забивать, а? Калі ласка. Так, давайте паучка поставим. Неужели тестеры тут сами не проходили и не бачили, что Сиром Лора нечто трошечки не так? Что он тут не Сир Лора, а Сир задзяўбаў. З увогуле Сиром Лором... Сир Лора быў даданы пазней, наколькі памятаю. Ён, по-моему, увогуле з'яўляецца дадатковым контентом. І таму яго пратэставанасць вельмі пад пытаннем увогуле. Кажуць, вінкі вельмі не любіць оверку. Мне падаецца вось за гэтай херні. Просто жесть, насамрэч, ён задзяўбаў. Так. Сир Лора як персонаж, усё добра з ім. Як геймплейная механіка, ён поўная лухта. Просто, прям... Так, о, ведаеце, што я каменную броню на Сира Лору кіну. Вось моё дзеянне будзе апошняе, што я зраблю на гэтым ходзе. Вось, Сир Лора, трымай.
Трошки табе дапамогі. А то ты рады не даш. Ён просто бярэ і самаўзабіваецца ў пэўных момантах. Просто прям бяжыць. Ён і так быў складаным для вартавання, а зараз ён абсалютна варатее. Так, у сэнсе ты мяне тэлепартаваў? Вось гэты. Зел. Добра. Я прыняў выклік захаваць яго жыццё. Так, ну па сутнасці я не абавязан. Нікому я нічога не абавязан. Так, глядзіце, мы зноў у сітуацыі, калі можа быць Сірлора вось там. Давайте захаваннем. Давайте вось так. Але, блин, потым ход гэтых чэлаў 4 штукі будзе хадзіць урад. Блин. Каб здам. Ну так, ён... А, не. Цікава, ён просто сюди прибіжить. Оріфіс маніпулятор. Кожен з іх робить свої штуки. Може бути тут є нейка, типу, невідавочна стратегія з рычагами. Ау! Ау! Ні холери ти атаку провел. Выкликание подмацавання. Пачакайце-ка. У яго есть рычаг, які выклікае дапамогу. Мне падалося, ці ты калісьці ўзгадываў нейкі заклён, які лекуе персонажа, але разам з тым перашкаджае яму рухацца. Калі не падалося, на ўвёрку не спрацую. Ён можа спрацаваць, так. Праблема ў тым, што ўвёрка абыдзе. Ён зараз не зусім не ў тым месцы, дзе ў мяне стаіць Лоіс. Але так, это спрацавала бы. Просто ён... не, гэта не спрацуе на Лоіс, на Лоіс, боже, на Сірлору, таму што Сірлора лічыцца за межамі бойкі. І гэтая штука яго ратуе на некалькі хадоў. А справа ў тым, што ў яго хады будуць ісці ў рэальным часе. Вось такая праблема. То бок, гэта, па сутнасці, яму просто... Ой, блин. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Так. Давайте пазбавімся ад пары ворагаў. Раз, один. Так. Ага. Той мне у іншым боку. Можа шлухта. І таго я не бачу просто. Я прям не змагу нідзе атакаваць. А хацелася б, блин. Рэактыўны удар, вось гэта. Вось так зробім. Няхай ён самазастрэліцца. Пам. Ну, крыху ему дапамог. Божухна, і Лоіс зноў стане. Ай-яй-яй. Так, яны з'яўляюцца зноў. Эта паска спрацуе. Не спрацавала. Я не вельмі разумею, у які момант яны працуюць, а які не працуюць. Мне патрэбна запавольваць іх, потому што гэта лухтанейка. Ёсць мінус один. Сірлора ўсё яшчэ жывы. Добра. Так. Я магу дацягнуцца да каго-небудзь яшчэ. Вось да гэтага, напрыклад. Ёсць. Так, пачынаем. Зноў спробуем камбінацыю П. І я выключу смока. Няхай дапамагае. Сірлора ўсё яшчэ жывы. За Сірлору па лапах неблагая была бы ідэя, каб ён там сядзеў і не рыпаўся просто. Так. Давайте вот такой больше пассивный удар.
І яшчэ і дальнабойны усе, вось просто цудоўна. Усё разам просто прям камбінацыя ідэальныя ворагі. А вось гэтыя спрацоўваюць просто. Аж мурэць. Па якой логіцы гэта працуе? Я так разумею, што кожны рычаг штосьці робіць, і яны могуць уплываць на поле боя. Ведаеце, тут, тыпу, патрэбна была такая штука, якая... вось і Лоіс памерла. Таму што... Чаму? Таму што яе правялі ў стане просто увесь гэты час. Так вось. І не далі пахадзіць ёй. То спачатку замарозілі, потым забілі просто. І працягваюць атакаваць. Цудоўна. Так, ладно, давайте спробуем адрадзіць. Працягваем гэтую спробу. Это будзе надоўга, это карацей. Лоіс і Фейну, ой, і Іфану дасталося горш за ўсіх просто. Насамрэч, вось зараз. Там у іх столькі непрыемных заклёнаў кінулі. А там нармальна не паварушыцца яшчэ. Вось гэта жесть, типа, у іх ёсць заклёны просто касмічна нейкай сілы. Ну, у сэнсе, што гэта за крыніцу заклёная. Толькі яны бясконцы, а я не бясконцы. Так, мінус гэты чел. Ты. У тебя есть слабость нейкая? Полумя у тебя слабость, а да отруты няма ніякай слабости. Давай, полумя, так полумя, натрымай, лучше. Готово яшчэ. Так. Просто гэта адзінае, што я разумею. Можа быць, я не разумею асноўнага падыходу, што патрэбна рабіць насамрэч. Ну, можа быць, такое таксама магчыма насамрэч. Так, вось. Оп. Регенерацыя. Я націснуў уже кнопку, правильно? Чырвоны прынц. Я уже просто згубіў. І рычаг адразу же прорваўся. Блин, я зараз полезу ў інтэрнэт. Таму што неяк яно занадта складана. У параўнанні з усёй астатняй гульнёй гэта неяк, тыпу, не халеры сабе, давай-ка ты падумаеш тут. Не, я разумею, што як бы нармальна было бы для канцоўкі просто пераканацца, што гэта рэальна так я і павінен вырашаць гэтую праблему. Вось. Таму што, па сутнасці, яны бясконца з'яўляюцца. Мне не даецца нават ход, у які іх не будзе. То бок, ну, ідэальны варыянт быў бы я забіў, яны пазней з'явяцца. І тады я магу выйграць сабе трошкі часу. А так я пункты дзеяння губляю толькі на тое, каб просто перажыць гэта. Ну, блин, давайте просто напраню. Ось. Лепшы серлора мод. Моды выключаюць ачыўкі, так што модамі гэта не вырашаецца. Лепшы мод для гульні, ну так, поўнасцю ніколі не памірае, серлора ігнаруе ўсе паверхні, не триггерыць усе пасткі, не распаўсюджвае полумя і не крадзе крыніцу. Маленькі мудак. Так, ну, типу, было бы цудоўна. Праблема ў тым, што, як бы, моды вырубаюць усё просто. Ну, бывай, карацей, мае ачыўкі. Так, дёрнули гэта. Ты, улыч. Раз. Боже, на вуліцы нешта адбываецца. Так, і. Просто пачакаю. Так, П быў дёрнуты, так. Мінус гэты. Так. Дёрнуў рычаг. П, О, быў зроблены. Зараз мне патрэбна на іншым баку В зрабіць. Блять, выбачаюся. Ну, так вось, мужик. Яны адраджаюцца. Калі ты не заўважыў. Замёрз, так? Замёрз, нормально. Што ён там дёрнуў? Mercifulness. А можна зламаць? Не, нельга. Просто калі бы можна было бы зламаць іншыя рычагі, было бы файна, конечно.
Ён стане духом, а духа некае забіць. Блін. Я ўзяў... Всё, я жадаю правесці яго. Ну, типу, што, я просто так рабіў гэта ўвесь час? Ну, типу, моя пакута просто гэта... прыбірае. Блін, я ў пэўны момант іх да халеры зараз забіў. Альбо і калі б яны аслабляліся з-за атакі. Было бы файна, конечно, але не. Так, хто там транслокацыю зрабіў? А, ну цудоўна, блін. Адзін з рычагоў просто тэлепартнуў мяне, я не заўважыў нават які. Так, давайте-ка, лезем у інтэрнэт. Des Room. DOS 2. Так, Криптолюциана, у Арксе, гэта я ведаю, і без вас. Дзякую вялікім. Так. Пабудаваны інжынерамі такімі як Сандерс і Арху, пакой смерці, гэта апошняя лінія абароны, крипты, бла-бла-бла, бла-бла-бла. Ну, я ведаю, што рычагі патрэбна дзёрнуць. Што мне з гэтымі лялькамі рабіць-то? Мгм. Мгм. Блин, так, почекайте-ка. Des Room. Можна, тут людзі абмяркоўваюць наконт таго, што з небачнасцю гэта можна ўсё зрабіць. Карацей, давайте, ну, я буду чизіць. Ну, тое, што я спрабаваў у пачатку зрабіць, і ў мяне нават атрымлівалася. Так, я просто скарыстаюся небачнасцю. Пачатку. Таму што няма ніякага абыходу, людзі просто у тупую ну, ідуць і тыркаюць усе рычагі. Яны... У людзей праблемы толькі тады, калі яны не могуць гэта зрабіць увогуле. Тыпу, я не ведаю, гэта просто прям жорстка неяк. Ну, тыпу, я буду тут вельмі доўга гуляць час. Так што чысіць самы той варыянт быў. Гэта не я тупы, гэта гульня реально патрабуе ад мяне. Жадай, каб я гэта зрабіў. Так, якая справа? Становімся небачнымі. А я магу просто зелень небачнасці выпіць. Давайте зелень небачнасці нават вынесу просто сюды. Ідэальна было бы, калі б у мяне быў рога. Але вось оно, сярэдняя зелень небачнасці. Invisibility Potion. Давайте вось двума гэтымі скарыстаемся. Пасткі. Вось яны пасткі. Так. Цудоўна. Вось і ўсё, вось увесь пазл. Мне падаецца, стараць рычагі працуе. А, калі гэта была опцыя, то таксама так патрэбна было бы зрабіць. Але вось яно на пасаднасці рашэння. Што? Ну, тое, што я ў пачатку і зрабіў, па сутнасці. Вось яно.
Людзі раюць вельмі мець рогу бліжняга бою. Ён у яго ёсць, ну, альбо проста мець клок і дагер, і ён не атрымліваецца, не разбівае небачнасць, я так разумею. П, О, В. Усё, гэта увесь пазл. Ну, типу, зараз уся гэтая бойка і гэта ўсе дзеянні, оно просто нахрен ідзе. Ёсць такая справа. Зараз галоўна, каб мне не разбілі просто, ну, небачнасць маю. Так, В. Е. Небачнасць не на не, ну, небачнасць на таймеры. Так, Е. І назад. Гэта самае, яна на таймеры, просто што я павінен скарыстаць яе да таго, як траплю ў бойку. Вось і ўсё. Вось. Ну, гэта першае, што мне прыйшло ў галаву. Просто я падумаў, я пажадаў вырашыць гэтую пазл так, як тыпу жадала ад мяне гульня. Але там такая душніна пачынаецца, што ну яго нахрен. І я падумаў, што я нешта не так нават раблю, настолькі гэта душніна. І паглядзеў у праходжанне, не. Усё. Я правильно ўсё зрабіў. Адзінае, што я парабіў памылку, я спрабаваў вось тут праскочыць уніз. Это моя памылка. Трэба было просто забіць. Так, не тое. Ифан. Оп, небачна зняць. Усё. Пакой закрыты. Я памылку, якую рабіў, я ў небачнасці падкрадаўся вось сюды і спрабаваў праскочыць. Вось. Таму што я баяўся, што мяне налесе. Я не ведаў, што гэтыя штукі, пасткі, што яны не спрацоўваюць, пакуль гэтыя чэлы мелкія не актывуюць пэўныя рычагі. Вось. І вось тут была і падстава. То бок, па сутнасці, гэта не пасткі. Пакуль гэтыя чэлы не пабеглі да рычагоў, і яны нават пасткамі не з'яўляюцца. Гэта звычайны пакой. Вось і ўсё. Так, чырвоны прынц. Там ёсць нешта на цябе. Якая штука. Давайте, Дора Раф. Давайте, апранем. Нормально, не буду нават уставлять назад. Ну, які прыгожы чырвоны прынц, ну, вы паглядзіце на яго. Так, што у нас яшчэ? Так, пастка. Я зразумеў. Захавайся, добрая ідэя. Нават не... ну так, я не захоўваюся пасля гэтага. Во было бы приколдес. Вось такая штука. Вось он пазл табе. Просто ёсць і няма. Так, шчыт зняты. Можна ісці далей. Павінен набліжацца да крипты Люциана. О! Майстер Фейн. Я ніколі не думала, што зноў вас пабачу. Прайшло так шмат часу пасля нашага агульнага часу у вашай бібліятэцы. Калі вы здзіўляецеся, чаму мы ведаем і хто гэта такая, глядзіце, гэта пачвара бездані, вельмі маленькі варыянт. Але пачвары бездані гэта па сутнасці народ нашага персанажа. Наш персанаж Фейн, старажытны шкілет, які існуе ўжо мільёны гадоў. Яшчэ да таго ён існаваў у той час, калі існавалі богі, былі яшчэ, ну, па тыпу смяротнымі просто. Вось, літаральна, скажем так, за яго богі з'явіліся ў гэтым сусвеце. Але ён, па сутнасці, проста вучоны, які як бы зрабіў памылку, сказаў пра неправільныя рэчы неправільным людзям. Вось, і сусвет пайшоў у сраку. На Last Train Home яшчэ 500 адпраўляецца. Дзякуй вялікі. Это я, Харина. Вы мяне памятаеце? Я так самае галоўнае не распавёў. Пачвары бездані з'яўляюцца рэальна народам, і гэты народ, які быў выкінуты ў бездань, зноў жа за памылкі Фейна, можна сказаць. І гэты народ зараз вяртаецца. Па сутнасці, яны проста вяртаюцца ў свой жа сусвет, у якім яны раней панавалі, проста бездань іх змяніла. Вось. Я Харина, вы мяне памятаеце? Так, Харина, як магу цябе забыць? Ты была лепшым асістэнтам у бібліятэцы.
О, Мастер Фейн. Вы заўсёды былі дабры. Але больш за гэта, вы таксама яшчэ былі заўсёды добрымі. Ну, не дабры, а тыпу добрымі. Так, добра працавалі на карысці ўсяго сусвету, больш ідэальнага сусвету. Так, сказаць, што мы былі ганарлівымі і яна зараз з'яўляецца пачварай бездані з-за таго, што мы жадалі больш ідэальнага сусвету. А што калі бы я больш не была пачварай безданю? Не занадта позна, майстер Фейн. Можам выправіць усё, што пайшло не так. Усё. Фейн быў разумным дурнем, але ж не ён гэта натварыў, а тыя сямёра. Так. Яны і зараз па сутнасці, ведаеце, тут ёсць такі вельмі глыбокі канфлікт паміж увогуле вось гэтымі вечнымі, якія па сутнасці спрабуюць вярнуцца ў свой сусвет, і расамі, якія насяляюць. Таму што гэта для рас, якія насяляюць гэты сусвет, выглядае так: прыйшлі пачвары бездані і спрабуюць іх забіць тут усіх. Просто прям бездань шукае толькі аднаго спосаба, як разбурыць іх сусвет. Праблема ў тым, што пачвары бездані бачаць усе жывыя расы, якія існуюць у гэтым сусвеце, гэта насамрэч нова зробленая штука. Яны з'явіліся толькі-толькі. Гэта новая хрень, якую стварылі іх ворагі, якія літаральна запаланілі гэты сусвет, і іх ворагі стварылі сабе баначкі з душамі. Ім патрэбны былі проста сасуды, у якіх можна утрымліваць душы. Вось такая хрень. То бок, па сутнасці, яны, гэта як мы глядзелі бы на прабірку поўную мікробаў. Вось прыкладна так яны глядяць. То бок, гэта літаральна тое, што цвіль, якую распаўсюдзілі нашыя ворагі, вось ад яе яны пазбаўляюцца. Вось такая штука, такі сабе опенгеймер, ну, штось такога, адказнасць вучонага за сваё адкрыццё. І вось атрымліваецца, як бы, адкрыццё не адкрыццё, адкрыццё, як бы, ад яго не вельмі залежыць. Так? Людзі, гэта то, як людзі карыстаюцца гэтым, ну, вінныя, скажем так, у тым, чым яны карыстаюцца. Вось, праблема якая? Зараз пытанне ўжо, сітуацыя ўжо адбылася. І тут мы, я разумею абодва бакі. Калі бы, ну, мы ўжо абмяркоўвалі, я не ўпэўнены, што гульня мне будзе прапанаваць варыянт, ці можна знайсці спосаб, дзе пачвары бездані, ну, хутчэй за ўсё для вяртання пачвары бездані патрэбна усе тыя душы, якія ёсць у жывых істот у гэтым сусвеце, хутчэй за ўсё аддаць ім. Хутчэй за ўсё так. Вось такая вось хрень. Я не здзіўлюся, калі толькі гэта адзіны спосаб, які яны знайшлі, таму што ўсё вельмі дрэнна увогуле навокал. Вось, але калі будзе нейкі варыянт, калі іх так неяк усё памірыць паміж сабою, было бы, конечно, кайфова, але пакуль што не бачна. Вось. І тут пытанне, мы на баку жывых рас, якія толькі-толькі тут ужо, ну, рассяліліся, толькі-толькі, скажем так, апошнія пару мільёнаў гадоў яны тут рассяліліся. Вось, альбо ўсё ж такі вяртаць тых, хто быў тут з самага пачатку, ну, тыпу, хто павінен быць. Не занадта позна, майстер Фейн. Мы можам выправіць усё, што пайшло не так, усё. Мы можам быць вольнымі ад тыранаў, вольнымі ад семерых, ад караля, ад бездані, вольныя жыць нашымі жыццямі і зноў вывучаць. Вось гэты варыянт я бы хацеў. Цана. Пытанне цаны. З тваёй дапамогай мы можам быць адноўленыя. Не як нейкія змененыя пачвары, але як мы сапраўдныя. Мы зноў можам быць вечнымі. Ну, вечныя гэта яны так сабе называюць. Ацаніце гэтую магчымасць. Вечныя і смяротныя жывуць разам. О, гэта было бы... Гэта не будзе магчыма, майстер Фейн. Чаму я не здзіўлены? Каб нам аднавіцца, нам патрэбна крыніца смяротных рас. То бок, ну, вось, як бы такая вось лухта. Яны літаральна вечныя. Ну, гэта праўда, так, яны ўжо тут невядома колькі. Сіла, якая дае ім жыццё, была скрадзена ў нас. Нам трэба выправіць гэты баланс. То бок, ну, літаральна, гэта сіла, якая належала, ну, я зразумеў. Ось. І ўсё гэта семера багоў, вось гэтыя семера нарабілі. Усё гэту лухту заблыталі ўсё так, што зараз не развязаць нармальна.
Угу. Что можно стрымать короля и бездань. Так, сказать, поговорить на ежахам. Нам уже доволі подобаються смеротные. Складана. Ну, типу, складана. Прям складана. Обновление расы, конечно, круто. Блин, я сумніваюся. Ну, типу, я не жадаю гэта самае урабіць геноцид, тому что, типу, ну, тому что не жадаю рабіць геноцид. Вось такая вось у мяне ёсць маленькі бзік такі, забабон у мяне ёсць. Так. Мне просто падаецца, мне зараз гуня не вельмі зразумее. Першае выглядае як пытанне, што будзе стрымліваць караля і бездань. Гуня можа палічыць, што я нешта не тое аждаю. Сіла семерых — гэта ключ. Калі ты атрымаеш яе сабе, скарыстайся ёю, каб адкрыць браму для бездані, каб мы маглі вярнуцца. Мы заберем крыніцу, якая была скрадзена ад нас, каб аднавіць нас як вечных. А потом мы скарыстаемся крыніцай семерых, каб закрыць дзюрку, якую яны стварылі. І мы пераканаемся, каб бездань і кароль засталіся на іншым баку. Разам мы можам гэта зрабіць. Ты можаш гэта выправіць і аднавіць вечна. Калі ласка, майстар Фейн, вызвалі нас. Так. То бок, пачвары бездані, войдвокіны, яны ўсё ж такі не на боку караля. Это насамрэч навіна. Ну, типу, альбо не ўсе яны. Праблема ў тым, што гэта, па сутнасці, проста ўнутраная грамадзянская вайна паміж вечнымі будзе. Таму што бог-кароль — гэта, па сутнасці, кароль якраз такі вечных. Вось такая хрень. Так. Праўда, вісіць цяжка ў паветры, не агучаная. Гэта кропка невяртання. Дзесьці за гэтай кропкай ўсё скончыцца. Альбо ты памрэш, альбо ты ўзнясешся. Няма сярэдзіны. Давайте момант. Я возьму сабе вадзічкі, і мы пойдзем. Гэта літаральна завяршаючая частка гульні, так разумею. Зараз момант. Хутка вярнуся. Вярнуўся. Так, добра. Гатовы, пайшлі. Что такое Кверкус? У тебя что-то есть что сказать? Сир Лора. Сир Лора оживился. Ага. Боже, на 8 мы, Кверкус. Мы пришли. Что ты маешь на увазе, Кверкус?
Вядома, я готовы. У мяне ёсць мой шляхетны конь подо мной і мой трасці шылд, карацей, і мой шчыт каля мяне. Што яшчэ мне патрэбна? Яго выскарас, гэта вусікі, карацей, усміхаюцца, ён пачынае усміхацца. Я, магчыма, разабраўся ў заклёне, які спыніць вялікі жолуд на сваім шляху. Калі ты гэта маеш на ўвазе. Правільна, Кверкус, у нас атрымалася. Сір Лора паварочваецца да цябе, яго маленькія вочкі поўныя гонару. Я павінен выбачыцца перад табою, шчыт. У пачатку нашага падарожжа я бы не паверыў, што чалавек адвядзе мяне да адкрыцця, якое выратуе нас усіх. Але зараз я бачу, што мае сумневы былі дурнымі. Было глупствам. Без цябе, Кверкус, я і Кверкус, магчыма бы, так і захраслі бы на той выспе. А вось і я. Вось і мы. На краю выратавання сусвета. Сказаць яму, што мы... Давайте для тых, хто не ведае. За намі ўвесь гэты час бегае вавёрка і мёртвы каток. Вавёрка Сір Лора і каток Кверкус. Яны разам з'яўляюцца камандай, якая, па сутнасці, каманда па выратаванню сусвету, амаль як мы. Нюанс у іх толькі ў тым, што яны абсалютна ў сваёй сюжэтнай лініі. І ён упэўнены, што ён галоўны герой усяго гэтага. Ну, улічваючы, як мы з ім насіліся, ён, у прынцыпе, галоўны герой гэтай гісторыі. Вось такі гісторыя ў яго зусім адрозніваецца. Яго гісторыя пра рыцаряў гнязда, ён калісьці быў рыцарам гнязда, і пасля гэтага гэта былі ордэн вавёрак, па сутнасці. І гэты ордэн шукаў спосабу, па сутнасці, знішчыць усе іншыя расы, усіх, за тое, што лясы вырубаюць, лухту робяць, карацей, вы ўсе нахрен ідзеце. Але яны зайшлі ў гэтым занадта далёка, яны нават іншых жывёлак, па сутнасці, нахрен усіх знішчаць. І яны, рыцары гнязда, па сутнасці, рыхтавалі прыход вялікага жолуда. Калі вялікі жолуд прыйдзе, то ён расплюшчыць усё, што ёсць у гэтым сусвеце, таму што ён упадзе з вялікага дрэва, каля якога знаходзіцца наш сусвет. І вось якая справа. Сір Лора ўвесь гэты час, ён даволі майстар у заклёнах, ён, карацей, шукаў спосаб, як выратаваць усіх ад гэтага вялікага жолуда. І вось зараз, калі мы тут са сваімі праблемамі выратавання сусвету неважнымі ходзім, ён якраз такі знайшоў заклён, як гэта ўвогуле зрабіць у выніку. Ён выратуе ўвесь сусвет. Чат, не мы. Так. Сказаць, так, мы здзіўлены, што ў яго атрымалася зрабіць гэты заклён. А ці не павінен ён скарыстацца ім зараз жа? Праўда, і Кверкус і я знойдзем падыходзячую лакацыю, каб гэта зрабіць. У гэты час ты павінны знайсці нейкае... Так, але ты павінен спыніць прыслужнікаў жолуда, каб яны нам не перашкаджалі. Сір Лора робіць павольны глыбокі ўдых, і пасля гэтага хутка выдыхае. Адчуваеш, так? Тут так затхла. Тут, ну, спакойна, але штосьці за гэтым схавана, так быццам бы хутка лясне маланка. Вялікі жолуд амаль тут. Яго прыслужнікі падрыхтаваліся для ўдару. Мы ведалі, што гэты момант наступіць. Зараз надышоў момант, каб скарыстацца маім даследаваннем. Я гатовы. Ну, ты малачынка. Кверкус рэдзі. А ты шчыт? Сказаць, што гатовы як заўсёды. Давайте, не, пафасна, кіўнуць, надышоў час. Сір Лора ківае ў адказ і хапае цябе за мізінец сваёй маленечкай лапкай. Ён упэўнена яе паціскае і потым салютуе. Неважна, што здарыцца наступным, шчыт. Але
штосьці я жадаю ёсць кое-чаго, што я жадаю, каб ведалі ты і Кверкус ведалі. Я, ну так, блин, эта фраза такая, карацей, мне было прыемна быць з вами. А зараз наперад. Ух. Ён займе пазіцыю, так? То бок у мяне зараз будзе свая нейкая кропка. Белый магістр элементаліст. Белый магістр, ага. Сірлор, ён літаральна ўбег. Мы зараз без сіра лоры. Божухна. Ау! Захаваўся. Ты часто приходишь? Я не ведаю, что у тебя, что ты зрабіў, але ты только что выпусціў цэлае запаўненне крыніцы. Я думала, я прыйшла і паглядзець на тое, што тут адбываецца. Нам патрэбна, каб я ведала, што ты спрабуеш трапіць у праблемы. Выглядае так, што наступае важны момант. Я зраблю ўсё магчымае, каб падтрымаць цябе, богабуджаная. Я буду за цябе маліцца. Я думаю, табе гэта спатрэбіцца. Першае, адказаць з падзякай, малітвы натхняць і ўзмацняць нас. Другое, паказаць, што мы бачылі, як яна рабіла цудоўную магію. Дакладна яна можа дапамагчы трохі сваёй магіяй зараз. Давайте захаваемся. Думаеш? Так? Не. Гэта твой момант. Але не недооценивай мою присутность. Это место моцной силы, где одиная молитва может быть такая же моцная, как и 1000. Так что я буду молиться за тебя. Так, твое сердце и душа будут наполняться так же хутка, как и их зникать. Можешь полечить это смаком своей будучыні як боскай істоты. Люди будут молиться тебе. Узамен яны будут... так. Узамен яны будут доверять тебе, каб ты допомог им. Вядома? Гэта твоё рашэнне, слухаць іх ці не. Я ведаю, як бы я адказала, але ты рабі, што робіш. Мелоді стомлена усміхаецца сама сабе, потым ківае галавою, каб паказаць сваю нечаканую, але шчырую павагу. Выглядае так, што мае інвестыцыі нарэшце акупіліся. Так, Таркин. Я так разумею, чацвёрты, может быть, Виндиго была бы. То мне просто падаецца, у гэтай кампаніі Виндиго чацвёртай была бы просто прям, ну, вось, як правильно, як бы лягла бы. Потому что она даволі моцная, ну, чараўніца, і была б лагічна, каб яна тут была. Ты праявіў да мяне дабрыню, нягледзячы на мае грахі. Мое поклонение — гэта самае меншае, што я могу тебе прапанаваць. Я звычайна з тых, хто любіць прыцягваць увагу. Але ў гэты раз гэта на тваім баку. Я думаю, што будзе справядліва бачыць, як новы святы стане перада мною. А зараз ідзі. Ревелону патрэбны новы святы. Ну, я яго святым час-часу называю. Опанькі. Што гэта? Ага. СП кост. То бок усё каштуе на гэта самае. У мяне ўсё каштуе на 3 пункты менш. То бок усе святыя гэтыя гэтыя самыя моцныя заклёны, яны зараз нічога не каштуюць. Так, это можна прыбраць. Крыніца не каштуе. Яшчэ Гарэт быў. Гарэт, той, зразумеў. Вось яны сабраліся іх. Божухна, Люциан, ты не помер. Ах ты ж мудак. Ачышчаны Гарэт. Далес, Вредеман. Гарэт будзе на яго баку, на баку Люциана. Я так разумею. Белые магістры. Мне бы... Ведаеце што? Я не до конца упэўнены, што збіраецца рабіць гэтае самае. Прычым, я можна паперакладаць штукі? Самае час.
Оп. Ну, можна, але безсэнсоўна. Мне цікава, просто мне до конца невядома, што яны робяць. А божухна. Тут літаральна... Гэта крыніца? Гэта ўсё крыніца. Жесть. Вы ляснуліся. Навошта вам столькі? І вось он Люцыан, які сцягвае ўсю гэтую сілу. Так, што гэта за гук быў? Мне не падабаецца. Так, лідарства 7. Нормально у нас так супраціўленняў, дарэчы. Толькі дзякуючы лідарству. Ну я захаваўся. Ладно, поехали. Пошли разбираться. Пейн, богабуджаны. Люцыан. Прикидываўся, што помер. Даліс распавяла мне аб табе. Ты, магчыма, з'яўляешся такім жа моцным, як дыяманты, і ўдвая больш яскравыя, каб дабрацца сюды. Твоя боскасць чакае цябе. Ну, вітае цябе. Я зараз не разумею, у чым падвох. Нарэшце Ифан можа утыкнуць Люцыану стралу ў дупу. Ну, святы, які думаў, што ён помер, сядзіць у пакоі на гранітным троне. Ён робіць, жест, так. Ён збіраецца штосьці сказаць, але голас Врэдэмана прерывае. Врэдэман гэта, нагадваю, вось гэты чэл, гэта Бракус Рэкс, некрамант, які вось быў з намі ў папярэднім пакоі, ажывіў самага лютага дэспата, вось ён зараз справа стаіць, ну, у сэнсе Бракус Рэкс. Самы лютага дэспата, якога памятае увогуле напісаная гісторыя. Вось прыкладна кароткі змест. У нас, карацей, цудоўная кампанія сабралася. Далес, Молат, лідар гэтых самых магістраў. Вось Люцыан, святы, які па сутнасці боская істота і аватар семерых багоў, і самы моцны тыран за ўвесь час. Пра Далеса менш за ўсё распавёў, але яна па сутнасці наша асноўная праблема ўсёй гульні. Таксама маньячка. Так, гэта літаральна 3 маньякі. І на іх баку ёсць яшчэ ачышчаны Гарэт. Толькі вось Гарэт быў гэта самае, ну, паладзінам, і, ну, на жаль, як бы з-за маіх нездольнасці пераконваць людзей, у выніку Гарэт трапіў у пастку сваёй нянавісці. Я здзіўлены, што ён тут апынуўся ўвогуле. Але ён забіў Александра, літаральна сына Люцыана, разам з намі. Ну, вось такая вось неёмкая сітуацыя, карацей. Вось. Але Гарэт як бы на нашым баку павінен быць. Незразумела. Які паварот? Люцыан хмурыцца на Врэдэмана, потым паварочваецца да бязгучнага манака, які стаіць каля яго і шырока усміхаецца. Рэальнасць становіцца зразумелай. Манах гэта Гарэт, больш не шукач, але раб. О, Гарэт. Ён быў заўсёды такім адданым і такім упартым. У гэтай форме яго вера яго не падвядзе. Ідэальны прыслужнік. Люцыан, ты хлусячая змяя. Ты здрадзіў мяне. Ты прывёў мяне, ты скарыстаўся мною, каб забіць мой жа народ. І для чаго? Для таго, каб зрабіць сусвет лепшым месцам, азірніся навокал. Ифан, сябра мой. Было шмат ахвяр, якіх прыйшлося зрабіць. Але ты была... І ты быў толькі адною. Ад усіх іх мне боляча. Але я зрабіў бы іх усіх зноў. Люцыан, нам патрэбна... Мы павінны распавесці яму праўду. І так, я згодная. Надышоў час скінуць нашыя маскі. О, а вы прыкідываліся дагэтуль? Далес ківае. Потым датыкаецца да краёў сваёй галавы. Там, дзе раней быў адзін твар, раптоўна становіцца 4. Яна здымае маску шэйпшыфтера, такая жа, як і была ў Фейна.
A skull is revealed, З'являється череп. and ancient as the void. Упрыгожанный камянями, старожитный, як сама бездань. Яна вечная. Яна такая ж вечная, як Фейн. I am Я вечная. eternal. Aren't they just full of surprises? Яны паўны сюрпрызаў. Першае, будь шакаваным. Варыянт другі. Адзначыць, што гэта тлумачыць амаль нічога. Патрабаваць тлумачэння. Трэцяе, сказаць, што мы так і ведалі. Я не ведаў. Я нават і блізка не мог уявіць, што далей будзе вечнай. У нас жа, дарэчы, меч ёсць. Блін, я не магу зараз ім скарыстацца. У мяне ёсць меч, які імгненна заб'е нават боскую істоту. Адну цэль. А якая розніца, ўсё роўна каза. Ну. Я думаю, што я ваншот гэты скарыстаю на Люцыяне, з астатнімі нейк разбяруся. Хаця, ведаеце, у гэтай сітуацыі яшчэ пытанне, хто большая праблема. У нас літаральна, зараз яшчэ, можа быць, я перадумаю, можа быць, гэта будзе Бракус Рекс. Ось, Бракуса Рекса просто мы ўжо неяк перамагалі, а вось тут нейкая лухта пачынаецца. Гэта амаль нічога не тлумачыць. Нам патрэбна, каб яны распавялі. Не бойся Бога абуджання. Далее на баку ўсяго добрага. Ты нахрен можаш ісці сваім меркаваннем добро-зло. Яна дапамагае мне пазбавіць Ревелон ад уплыву крыніцы. Паслухай яе. Што у вас за план? Ну, то бок, просто пазбавіць ад крыніцы гэта генацыд, каб вы разумелі. Крыніца ёсць жыццём усіх жывых істот у гэтым сусвеце. Вось. Крыніца калісьці была забраная ў вечных, якраз такі, ну, тыпу, бессмяротнай расы ўвогуле. Вось, і гэта іх штука, яна ім належыць. І яна ім зараз патрэбна, каб вярнуцца. Вось толькі Далес, калі яна вечная, яна зразумела яе матывацыю. Ну, гэта становіцца зразумела, у чым яе сэнс, ну, чаму яна штосьці робіць. Вось, таму што яна жадала бы, чаму для яе пофіг тое, што будзе адбывацца генацыд. Просто што я не супраць. I shall tell you the tale as I told it to Lucian. Я распавяду табе гісторыю так жа сама, як распавяла яе Люцыану. Long ago, Даўным-даўно Scholar Fane discovered that the навуковец Фейн адкрыў гэту самую валюм паміж сусветам і безданню, was desired што яна была зроблена з крыніцы. Нашыя 7 лордаў жадалі гэтую сілу. Of course. Вядома. Ну, ты ўвогуле маўчы. silence slave. Маўчы, раб. Our king forbade the Наш кароль забараніў семерым цягнуцца да гэтай сілы. Але яны не слухалі. Замест гэтага яны паўсталі і адправілі караля і яго людзей у бездань. Яна натрындзела Люцыяну. Ну, яна натрындзела праўду, як бы. Гэта рэальная вось гэтая складаная сітуацыя. З крыніцы, якую яны скралі з валюма, семера стварылі расы, каб у іх быў хтосьці, хто будзе ім пакланяцца. Так. Спытаць, чаму семерам патрэбны былі тых, хто будзе пакланяцца. Ну, ім патрэбны былі... Вось гэтага да канца я не разумею. Тыпу на халеры ім істоты, якія баначкі вось з крыніцай, па сутнасці. Яны вось гэту крыніцу размеркавалі, па сутнасці, паміж жывых істот. Падчас свайго жыцця яны тых, хто пакланяюцца, яны збіраюць крыніцу. Калі яны паміраюць, богі ядуць яе. Гэта геніяльная проста сістэма. Нашы душы нічога, акрамя проста як падатак для самых пражэрлівых багоў. Ну, гэта я разумею, гэта я зразумеў уже даволі даўно. Вашыя планы якія? Як гэта разгортваць усё? Вы думалі, тут прыйдзеце, я прыйду, я не ведаю, чым разлік. Ну, можа быць, так, ну, у прынцыпе, калі гуляць не за файна, то гэта гісторыя, яна можа быць зусім па-іншаму ісці. Зусім па-іншаму. Ну, у сэнсе, што вось гэтых кавалкаў не будзе, вось абмеркаванне, яно будзе шакуючым прям. Вось, калі фейна ўвогуле ў паці няма. Дарэчы, вось я не ведаю, як гэта павінна выглядаць, калі фейна прям не існуе ўвогуле ў паці.
Так, The seven made a mistake. семеро By зрабілі taking its памилку. source, they Узявши, drew a hole in the veil, and it is through криніцу, this hole that the void finds its яны way зрабілі дзюрку ў into our валюме. world. І праз яго, праз эту дзюрку, бездань страпляе ў наш свет. Ну, гэта я разумею. Вы прапануеце адрадзіць вечных, каб закрыць дзірку назаўсёды, так? Але загенацыдзіць усё, што было, усё, што зараз існуе, так? The Seven's lust for power let in the void. Our goal А што калі? close the hole Зараз у мяне зараз абсалютна альтэрнатыўная прапанова. Што калі даць крыніцу ўсім жывым істотам і прымусіць іх маліцца за тое, каб яны гэта самае. І пакуль яны будуць маліцца, яны будуць набіраць крыніцу, і потым яны будуць паміраць, і можна неяк накіраваць залю рэха, то бок смерці жывых істот на тое, каб яны закрывалі дзюрку. Тыпу, накіраваць гэта не багам, якія жадаюць сабе бясконцай сілы, так? А накіраваць гэта тым, хто жадаў бы, ну, па сутнасці на тое, каб залатаць гэтую дзірку. Просто я так разумею, што, ну, заткнуць дзюрку Люцыанам, ну, дарэчы, неблагая ідэя. Але мне падаецца, вось гэта і ўсей крыніцы, якая вакол яго сабралася, і не хопіць на тое, каб гэту дзюрку залатаць. Так, жаданне сілы семерых прывяло бездань сюды. Нашая мэта закрыць гэтую дзюрку, якую яны стварылі, каб аднавіць крыніцу ў валюме. Калі мы скончым, у гэтым сусвеце больш не застанецца крыніцы. Ревелон нарэшце будзе вольны ад багоў, якія самае парабацілі яго. Так. Спытаюць, трошкі канфуз. Ці не будзе закрыццё дзюркі прывядзе да таго, што кароль Даліс і людзі застануцца ў бездані? Мои людзі не могуць не павінны вярнуцца з бездані. Яны заплямлены, яны пачвары бездані. Яны могуць прынесці толькі хаос і смерць. There is more, but Ёсць яшчэ больш, але яна сумняваецца ў тым, каб падзяліцца гэтым. А потым вырашае, што яна павінна. Я была толькі дзіцём, я была яшчэ дзіцём, калі бог-кароль разрываў маю фамілію, божа, маю сям'ю. Я была ачышчана ад крыніцы і была кінута гніць у турме, як дзіцё. Это было пекло. Пекла, якое я перажыла за грахі майго таты. Это ён здрадзіў богу-каралю. О, яна нашая дачка. Это ён распавёў семерым сакрэты валюму. Вось гэта нечакана. Жорсткі, непрыемны жарт гэтага ўсяго, што тая ж самая грабніца, якая хавала маё цела, гэта тое, што выратавала мяне ад бездані. А не тое, каб шмат вечных перажыла гэты лёс. Я сама, мая маці і Фейн. Так, Фейн. Ты мой тата. Даліс уважліва глядзіць на цябе. Даліс у косках ужо. Уважліва на цябе глядзіць. Позіркам халодным і сабраным. Гэта твоя дачка, а ты яе тата. Так. Ну, вось гэтага двойны паварот. Так, окей. Упс. Цікава, Фейн за ўвесь час ні разу не прыгадаў ні сваю жонку, ні сваю дачку. Ну, тыпу, што яго увогуле ўсё гэта было так. Уважліва на яе глядзець. Ці сапраўды яна можа быць дачкою. Другое, калі бы у нас унутры штосьці было, яно бы пачало пераварочвацца. Кожную жудасную рэч, якую Далі зрабіла, гэта была ўсё наша дачка. Трэцяе, крычаць у гневе. Яна закрыла нас на гэтай дурной выспе. Яна спрабавала ачысціць свайго ж тату.
Так. Конечно, не здалося у нас з дзецьмі то перчик, то Даліс. Ну, хоць сір Лора ў парадку, пакуль што. Дзесьці невядома дзе. Так. На яе глядзім уважна. Your child rotted away. Твоё дзіцё згніло Just like у you, крипце так же само, як і ты, тата. Look at us. Паглядзі на We are нас. all that remains. Мы ўсё, што засталося. Now I Але have зараз revenge. я магу атрымаць сваю Revenge on the помсту. Seven and the God King. Помсту семерым і Богу Каралю. My life. My Помсту за people. тое, што яны забралі ў мяне маё жыццё, маіх людзей, мой народ, маю маці. The hammer's voice falters and her coolness vanishes. Every А crack and rust голас betrays молота her ламаецца, ну, grief, but her як next лічыць words молот, burn так not само. with sadness, Ламаецца, і яе спакой знікае. Кожная маленькая выступ і на ёй выдае гриф. Боже. Слово абсолютно вылетело, ну добра. Але наступныя яе словы напоўнены не сумам, але лютасцю. Did you even look for me? Ты нават мяне шукаў? Ты хаця б мяне шукаў? Ты хаця б шукаў яе? Dallas, control yourself. Далі, сабірайся. Our purpose transcends Наша all мэта personal вышэй тваіх персанальных траўм. Yes, Так, ты маеш рацыю. you are right. Dallas's reasons weren't mine to question. All that mattered to me Мэты Даліс не... Я не збіраўся здавацца, як это, сумнявацца ў прычынах Даліс. Што было важна для мяне, гэта мір ва ўсім Равілоне, мір для мяне, чтобы чаго бы гэта не каштавала. І зараз мы гатовыя. Так. Першая выбачыцца перад сваёй дачкой мы не ведалі. Адкуль мы маглі гэта ведаць? Трэцяе, другое, даецца больш інфармацыі, што здарылася з рэальнай Даліс. Трэцяе, рэальнай Даліс магло ніколі не існаваць. Заўсёды магла існаваць толькі яна. Так, Люцыан жадае міру, спытаць, як брутальныя дзеянні былі павінны дасягнуць гэтага міру. Чацвёртае, ухапіцца за сваю галаву. Гэта не можа быць рэальным. Пятае, завыць у фрустрацыі. Так, мы не жадаем пачуць нават ніводнага яшчэ слова. Выбачыцца перад дачкою, першае. Ты жадаеш выбачыцца? Apologize. О, мы далёка за выбачэннямі, тата. We have moved well beyond apologies, father. Your actions led to this moment. Твои дзеянні прывялі да гэтага моманту. І да ўсіх момантаў усярэдзіне. Every family torn За apart кожнага by ачышчанага мага крыніцы, за кожную сям'ю, якая была разарваная безданню, за ўсё гэта. You have but one path to redemption. You have but one path to redemption. You must give up your source. You must Закричалі. be purged. Так. У цябе ёсць толькі адзін шлях да выкуплення, і Равілон ёсць адзін шлях да выратавання. Ты павінен аддаць сваю крыніцу. Ты павінен быць ачышчаны. Гэта ніяк не дапаможа. Ты не вырашае праблему ніяк. Даецца больш інфармацыі, што здарылася з рэальнай Даліс. She sacrificed herself for the betterment of Rivellon. Яна ахвяравала сабой для паляпшэння, да вызвалення Равілону. She didn't do it willingly, mind you. Але гэта не... Curiosity led her to the tomb. My hunger for source took care of the rest. I presume her bones remain there. Ё-маё. Але яна зрабіла гэта не па свайму жаданню. Зацікаўленасць прывяла яе ў крыпту. Мой голад, моя прага крыніцы разабралася з рэштай. Я думаю, што яе кошткі ўсё яшчэ там і засталіся. And then I took her place. А потом я заняла яе месца. Such marvels, aren't they? It didn't take long to realize that you Тварэзы, was the key to my такі цуд, vengeance. правда? And I was the key to the Не salvation of прайшло шмат Rivellon. часу, каб я зразумела, што Люцыан быў ключом для маёй помсты. І я была ключом для выратавання Равілону. Окей. Спытаць Люцыана конт міру. While Dallas sought the Aeteran, Пакуль далі шукала Этеран, training the gods of their source. я пачаў выцягваць крыніцу з багоў. Slurp, slurp, Ой, ты, увогуле, Бракус Рекс, маўчы. One more
word from you, and Яшчэ I слово shall цябе, leave і the я скарыстаюся тым самым павадком. I had to hide from the gods, Мне прыйшлося схавацца ад багоў. so I had the walls of this crypt equipped with tenebrium. Таму я ўбудаваў у сцены гэтай крыпты тэнебрыум. І абароны былі пастаўлены. І гэта спрацавала. Усе, нават богі, думалі, што я помер. As divine, I Як was святыя, я быў створаны, узмацнёны, каб спыніць бездань. avatar of the Я быў аватарам семерых, іх сіла і іх слабасці. bond to Моя сувязь за ім дазволіла мне выцягнуць і з іх крыніцу. Ага, вось што. Я думаў, бог-кароль аслабіў. Але бог-кароль не мае ніякага дачынення да аслаблення семерых. Цікава, цікава. Вітай, Метэйкоры, вітанчыкі. Сказаць, што тое, што ён скраў крыніцу семерых, аслабіла багоў і дазволіла пачварам бездані з'явіцца. Yes, in a sense. Так, у пэўным When the сэнсе. death fog was unleashed, Калі быў the выпушчаны туман смерці, шмат вялікая колькасць эльфаў померла. З вялікай, калі стала менш эльфаў, каб пакланяцца яму, Тир Сандэліус аслаб. Это дало богу каралю яму першую рэальную магчымасць вярнуцца ў гэты сусвет. І нагадаю, забойства эльфаў была ідэя Люцыана зноў жа. Каб узмацніць сябе, ён адправіў сваіх пачвар бездані, рэштку маіх людзей, каб пераследаваць магаў крыніцы, шукаючы, каб яны знайшлі і вярнулі сабе сваю крыніцу. Пачвары бездані, жудасныя пачвары. Яны знішчалі землю, да якой яны траплялі і інфіцыравалі паветра, якім яны дыхалі. І яны таксама былі вельмі... З імі нам вельмі пашчасціла. Разумееш, вінаваціць магаў крыніцы ў пачварах бездані зрабіла гэта яшчэ больш простым, каб іх лавіць. Давайте знішчым усіх, каб выратаваць сусвет. Літаральна ідэя іх ідэя у тым, каб... Я проста вось не Ну, я трохі разумею, пра што Люцыан, так? Ён жадае пазбавіцца ад крыніцы ўвогуле, залатаць дзірку і аслабіць багоў. У выніку бог-кароль застаецца на іншым баку, што ў прынцыпе як бы няблага. Ведаеце, тут той момант, калі як бы я згодны з рэзультатам, мне не падабаецца шлях. Вось. Я не згодны з метадамі. Вось, такая вось праблема. Потому што метады, па сутнасці, лавіць людзей і ўсё, паўсюль, дзе ёсць крыніца, ўсё павінна памерць, а гэта большая частка жыцця. Гэта генацыд за генацыдам народаў і народаў. Усё для таго, каб прывесці сусвет у стан балансу з безданню. Вось, канешне, вядома, што гэты баланс быў парушаны, і гэтай расы з'явіліся толькі выключна. Праблема тут у тым, што ў расах заключана як бы штука. Калі б гэта быў умоўны просто рэсурс, калі ставіцца так вельмі як да рэсурса да ўсіх рас, то тады, канешне, я думаю, што у такім выпадку пытанняў не ўзнікае. Але гэта жывыя істоты ўсе. Айтеран зараз трымае амаль усю крыніцу, якую семера скрала. Хутка мы зможам вылічыць вэлюм. А навошта вам Бракус Рекс? Бездань павінна быць выгнана, і я, святы Люцыан, я вярнуся з мёртвых. Не. Вось ты, мудак, ідзеш нахрен. Просто нахрен адразу. Просто нахрен. Фальшывы святыя, вядома. А у мяне не будзе ніякай сілы. Але свет пра гэта не будзе ведаць. Я буду... Я пажадаю міру, і мы яго атрымаем. План амаль выкананы. Мы зрабілі так шмат ахвяр богабуджаныя. Усе мы. Нас саміх і тых, каго мы кахаем. Апошняя ахвяра патрэбная за будучыню Ревілона. Ты павінен аддаць сваю крыніцу. Выраши, быць сапраўдным героем і аддаць сваю крыніцу. Альбо быць прымушаны паслухацца, як
як баязлівец, як раб. There is no other way. The source of the world Яны, required to close у іх, the veil. у прынцыпе, адна з самых адэкватных ідэй за ўвесь час, што мы бачылі ў гэтай гульні. Але яны вар'яты нахрен, яны святыя у наборы вар'ятаў. Нахрен яны ідуць усе. Просто нахрен ідуць. Няма іншага шляху. Крыніца сусвета патрэбна, каб закрыць вэлюм. Уся крыніца. Каб тебе вялікі жглут раздавіў. Ну, дарэчы, цікава, чым зараз сір Лора We займаецца. only lack. Нам не хапае толькі тваёй. Паглядзець на гарад і адзначыць, што аддаць сваю крыніцу робіць з цябе проста маўклівага манаха. Проста рэштку ад сябе. As I say, Як я і кажу, one last sacrifice is адна required. апошняя ахвяра патрэбная. Твая. Угу. Так, сказаць, што разня Люцыана ўсіх майстраў і студэнтаў акадэміі не вельмі была зроблена для таго, каб дапамагчы Александру. We already had more than enough Godwoken. У нас было дастаткова богабучана. Another sacrifice. Яшчэ адна ахвяра, якую мне прыйшлося зрабіць. Гэта цудоўныя людзі. Beautiful people. Я быў добрым, наколькі толькі мог. I was as kind Я абяцаю табе гэта. I promise you that. Мудакі, яны, ну, тыпу, просто гэта літаральна яшчэ адзін геноцид. Ну, тыпу, яны прапануюць геноцид. Яны кажуць, просто вось гэтая тыпу штука, хто іх потым спыніць ад таго, каб просто быць тыранамі. Яны кажуць за тое, што яны збіраюцца пазбавіць ад тыранаў. Не будзе, ну, то бок, бог-кароль, тыран, праблема. Праблема, рэальна. Сапраўды гэта будзе праблема. Вось, яны прапануюць семера, богі, тыраны, праблема. Але у нас у пакоі зараз сабраўся Люцыан, які генацыдзіў проста ўсіх налева-направа. Гэтая самая Даліс, якая генацыдзіла ўсіх налева-направа. Вось, і Бракус Рэкс, які, па сутнасці, гэта імя ў гэтым сусвеце асацыюецца толькі з тым, што з генацыдамі налева-направа. Ну, разумееце, як бы... А чаму рэальная кампанія не тыранаў зусім? Гэта тыраны разбіраюцца, спрабуюць разабрацца з іншымі тыранамі. Вось такая праблемка. Нікога не будзе. Яны кажуць пра тое, што... Ну, я вось гэтага моманту не разумею. Яны, атрымліваецца, сабралі дастаткова крыніцы, каб залатаць вэлюм. Я думаў, што патрэбна аддаць усю крыніцу да апошняй. Але яны кажуць, што дастаткова толькі нашай. Калі толькі нашай дастаткова, мы так жа сама можам забіць проста вось іх, забраць іх крыніцу і залатаць вэлюм. І праблема будзе вырашана. Вось і ўсё. Цікавая такая вось сітуацыя. Так што не, я не згодна. Не хапала гэтых яшчэ чалоў. Так. А значыць, што ў іх плане, значыць, што не будзе ніякага сапраўднага святога. Мяне гэта не вельмі клапоць, але я жадаю паслухаць, што яны скажуць. Good. Добра, ты разумееш. The world shall not know this. Пра гэта свет не павінны ведаць. From the grave, Я вярнуся з магілы. without power, yet all who desire power shall feel Так. Святы без сілы, але усе, хто жадаюць сілы, павінны баяцца мяне. shall reign. Так. Я перанесу, я схаваю сакрэт таго, што ў мяне не будзе святасці. У сусвеце ўсталюецца мір. Ён вельмі цікава бачыць мір. Ён бачыць мір, у якім усё нахрен упарадкавана і ляжыць на правільным месцы, і правільнае месца будзе вызначаць ён. Нахрен ён ідзе. Яны, праблема нават, ну так, яны ахвяруюць іншымі, яны выключна бачаць усё астатняе як рэсурс. Гэта будзе не мір, гэта будзе сусвет пакуту, якім проста ён кажа прыгожыя словы, але ён будзе вызначаць, дзе каму стаяць і што рабіць. І вось такі сусвет ён жадае. Таму што зараз сусвет неправільны. Ён павінен быць правільны, які самы-самы правільны, як ён яго бачыць. Праблема ў тым, што сусвет неправільны. Ён нармальна гэта для яго. Так, сказаць, каб ён спыніўся, мы дастаткова хлусні чулі. Больш, чым дастаткова. Значна больш.
I will suffer him to live no longer. Мне будзе балюча бачыць, як ён працягвае жыць. Ifan unsheaths his weapon. Іфан выцягвае сваю зброю. With every muscle tensed, like a Ён coiled стаіць каля spring. цябе з Fire кожнай blazes цягліцы in his напружанай, eyes as he looks to you for support. як пружына. Полымя ў яго вачах, і ён шукае твоей дапамогі. Так, воўк занадта галодны, ён чакаў занадта доўга для гэтага, дазволіць Іфану атрымаць сваю помсту. Ifan nods his thanks. Іфан ківае. You see the emotion rising in his eyes. Ён паварочваецца, адварочвае цябе, калі вы толькі заўважаеце эмоцыю, якая ўзнікае ў яго вачах. І потым нацягнутая пружына выбіваецца, ён скоча да Люцыана, як само гэта самае адлюстраванне лютасці. Оп. Бласлаўленне на ўсіх. Цудоўна як, а? А чаму гукі прыцішаны такія? Добра. Так. Іфан. Давай вось так. Перасунься сюди. Добра. Ну, вампіризм крыніцы гэта абсолютно без розніцы. Мы зараз прабафаныя такія, што... Так. Раз. Гэта. Тайм-варп. Давайте для... Каго? Для Лоис. Нормально так. Настреляли. Что такое Erratic Wisp? Я ніколи не карыстаўся. Так, Erratic Wisp. Тэлепартуецца, калі вас атакуюць зброі, альбо... Ну, карацей так. Дазваляе раптоўна пераскокваць з кропкі на кропку. Так. У нас 3700, так. Мы можем на Люцана... Берите что? Меч. Где? Анафема. Люциан. Бам. Я не помер? Але яна разбілася. Я думал, ты ваншотнеш. Лухта якая, а? Ну что, вы Люциану отказали? И Дашце, мы сказали, яны ўсе ідуць нахрен, вот что мы сказали прикладно. Кароткі змест нашай размовы. Ідзіце ў сраку. Вось прикладно так мы паразмаўлялі. Мне не падабаецца геноцид. Вось толькі меч легендарна Анафема, які атрымаў да самага апошняга моманту, не ваншоціць Люциана. Халера. Я думаў, ён вырашыць. Яго прапанова не геноцид. Яго прапанова, каб ён застаўся каралём усяго, што застанецца. Яго прапанова у аснове сваёй можа падацца добрай, але яна поўная лухта, таму што ён будзе вырашаць, як будуць жыць усе людзі у гэтага сусвета. Ён мудак. Ён шчыры мудак, і гэта працягваецца далей, так што тут без варыянтаў абсалютна. Так, вось самае жорсткае, што можна было панакінуць, это слепату, блин. Так, давайте адыдзем. Все, слепата знікла? Не знікла. Халера. Ну, давайте ваўчка павыклікаем, просто таму што можам. Ён прапануе адрэзаць людзей ад сорса. Ён прапануе, так,
але потым ён застанецца святым на лідарам усяго гэтага. Вось гэтая праблема. Просто яго жа праблему штука ў чым? Можна зрабіць тое ж самае, што прапануе ён, толькі без яго ў канцы як галоўнага над усей хернёй. Разумееш? Вось яна розніца. То бок можна літаральна зрабіць тое, што ён кажа, просто без яго. Таму нахрен ён ідзе. Ау, мінус фейн. Там трошки не по плану пайшло, насамрэч. Так. А, пачакайце-ка. Блин. А можна захаваць... Вось тут загрузіцца. Я, падаецца, забыўся у сасуд пакласці штуку. А потом ён будзе вырашаць, як правільна. Так, ён літаральна пра гэта кажа. Ён кажа пра тое, што ён збіраецца... Ідэя агулам нармальная. Праблема тое, што потым. Ён кажа пра тое, што ён збіраецца пазбавіцца ад тыранаў і таго, што яны будуць там... Ой, блин, усе бедныя такія пад гнётам, я карацей вызвалю іх ад тыранаў. Але ён не кажа, што ён не збіраецца ратаваць усіх ад сябе. Вось у чым праблема сітуацыі. І літаральна яго выбар у тым, што гэта ён будзе тыранам. Замест іншых вось гэтых непрыемных тыранаў будзе ён са сваім меркаваннем і тым, як правільна людзі павінны жыць. Вось таму ён адрозніваецца абсалютна ніяк не адрозніваецца ад таго, што было альтэрнатыва. Ну ладно, пачвары бездані прапанавалі проста загенацыдзіць усіх. А ён быў генацыдзіў усіх, таму што вось яму не падабаюцца гэтыя чэлы, яны жывуць неправільна. Давайте мы іх загенацыдзім, вось гэты чэл. Вось ён з такіх вось. Таму што ён ужо гэта рабіў дагэтуль. Ён тыпу яго дзеянні паказваюць, што яму калі яму штосьці, калі яго не абмяжоўваць яго ўладу, то ён будзе горшы за Бракуса Рекса. Дарэчы, Бракус Рекс таксама тут просто мімо прабягае. Так, а дзе мае гэта самае падметик? Я не бачу. Дзе моя штука, у якую можна запихнуць сабе адраджэнне? Дзе яна? Я просто в упор не бачу яе. Куды яна падзелася? А? Дзе яна? Ну, яна павінна быць у кішэні Фейна. Так, давайте по баранку. Яна не ў Consumables дакладна. Яна можа быць у магічных, але тут яе няма. Не бачна таксама. Ён таксама стане смяротным і памрэ ў свой час. Ну, гэта я яшчэ сумняюся. Ну, у сэнсе, што ён можа пашукаць спосабаў. Хаця з іншага боку без крыніцы можа і немагчыма. У любым выпадку я магу зрабіць усё тое ж самае, толькі без Люцыана. Вось і ўсё. Тыпу, я магу пазбавіцца ад Люцыана, пазбавіцца ад усіх гэтых варыятаў і зрабіць тое ж самае. Проста без іх. Вось і ўсё. Дзе яна? Дзе моя драджалка? Куды яна падзелася? Яе няма. Яна проста знікла. А? Дзе яна? Это ж такі важны прадмет. Быў бы так карысны. Аўтаматычная адраджалка. Просто ён кажа пра тое, што яму не хапае крыніцы. Мы можам узяць крыніцу Люцыана і запихнуць яго крыніцу. Узяць крыніцу Бракуса Рекса, Люцыана і Далес. І карацей разам імі заткнуць рэштку крыніцы, якой ім не хапае. У мяне чамусьці знік прадмет вельмі важны. Блин, непрыемна. Ну тады бессэнсоўна гэта рабіць. Я зараз просто загружуся на момант падчас размовы. Я просто хацеў спецыяльнае адраджэнне сабе атрымаць. Дадаткова, таму што ў гэтай бойцы оно бы прям крытычна было бы, оно змяніла бы ход бойкі. Просто я здзівіўся, што у мяне персонаж не адрадзіўся. Так, давайте загрузімся у сярэдзіне размовы. Пакуль невядома, што мы будзем рабіць. Ну, тыпу, я не ўпэўнены, які варыянт мне прапануе гульня потым.
Яна час ад часу робіць так, што яна не дае мне тых варыянтаў, опцыі, ну, тыпу, няма опцыі ў дыалогу, якую жадаю я. Ну, майго варыянта падзей, скажем так. І вось за гэтага мне трошкі сумна, але паглядзім. Тыпу, я дакладна не жадаю. Чаго я не жадаю, так? Я не жадаю, каб Люцыан кіраваў гэтым сусветам хоць яшчэ хвілінку. Тыпу, не, ён нахрен ідзе. Вось, бог-кароль таксама ў сраку ідзе. Народ, які быў, яны, адзіны спосаб, як яны могуць адрадзіцца, гэта генацыд усіх у сусвеце. Таксама нахрен ідуць. Вось. Такая штука. Пытанне, ці будзе той варыянт, які я жадаю. Маё жаданне у тым, каб зрабіць тое, што хацеў Люцыан, але без тырана. Вось, мы тут увогуле, каб дзесьці сіралора. Ну, гэта галоўны квест. Вядома. Good. The world shall not know this. More than Ifan unsheathed Ifan not. Іфан скочыць. Усё. Мяне расчаравала гэта самае. Я ўсю гульню цягаў з сабой меч, які анафема. Вось. І гэты меч, насамрэч, нічога ў выніку не робіць. Вось такая вось сумная штука. Так, нормально. Настреляли. Скам да халеры пашкодзілі, але адзін раз. Там просто яго рэкламавалі як штуку, якая тыпу заб'е нават багоў. А просто у рэальнасці апынулася, што яно зусім не так. Ну, тыпу, яно зусім не так. Так, я могу? Метеоритний дощ. Метеоритний дощ, конечно, цікаво. Епідемія полум'я. Але яны пашкодження зараз фізичне мають. Давайте тотему ўсё ж таки. Тотем нейкая супер прям штука атрымаецца. Таму што іх да халеры гэтых тотемаў зараз з'явіцца. І у нас застаецца роўна на тайм-стоп. Я бы хацеў тайм-стоп даць каму-небудзь яшчэ, але будзе ў чырвонага прынца, мне падаецца. Але не, у Лойс. Яны просто нормально так атакуюць, і пры гэтым іх шмат. Чым больш ворагаў, тым лепей. Вось, па сутнасці мы знялі ўсю фізічную браню на большасці ворагаў. У Люцыана нават увогуле брані не засталося. Зараз я змагу за чырвонага прынца, па сутнасці, апракінуць Люцыана, і ён не паходзіць. Калі не зблакуюць мне, канешне. Так, дзе удар по зямлі? Вось так. Блин. Вось так ударом. Пум. Апракінулі двух цудоўна. Бракус Рекс. Адным ударом по зямлі мы апракінулі двух тыранаў. Просто можна у яблычка. Просто. Прям цудоўна. Так. Я магу нейкую абарону накінуць, не? Давайте. Не, пакуль не патрэбна. Канец хода. Так, атака па Лоіс. Яны там прапусцяць свае хады. Адзінае, што Гарэт застаўся яшчэ. Добренька, глядзіце. Яшчэ зверху маланачкі нашыя вось на гэтай лакацыі. Пам-пам. Няхай працягвае біць. Яно некалькі хадоў так будзе рабіць. Мы можем, конечно, льдом яшчэ далей лупасіць па ім, але... Вось так я, можа, зраблю лепей. Рэальна, таму што яно прям шмат цэляў. Вось, шакавана. Цудоўна. Аслаблена трохі. Меч з Аліэкспрэсу, ну, лухта поўная, не падабаецца. Гарэт за Люцыана? Так, Гарэт за Люцыана. Ну, ён у нас пайшоў па шляху помсты, і мне падаецца, гэта яго згубіла ў выніку. Ну, там, па сутнасці, я бы не хацеў... Гэта не той, каб атрымалася, таму што я так хацеў. Яно атрымалася з таго, што Гарэт у такім стане выключна з-за таго, што у мяне не вельмі добра атрымліваецца дамаўляцца. Люцыан.
Поляжи. Бракус Рекс. Поляжи. Цудоўна. Один Айдаріс будзе хадзіць яшчэ. Ау. Балюча. Так, Фейн. Фейн трошки памірае, гэта праблема. Шчыт я не магу каставаць, таму што зам'ючаны. Я магу... Блін, не, картаваць трэба нашага Фейна. Без скрутка на адраджэнне, якія ў ім убудаваны, то, конечно, гэта небяспечна. Блін, і цмока не выклікаць нічога. Ау. Фейн, жыві. Так, маланачкі пайшлі. Цудоўна. Блін, як мне так выратаваць Фейна-то, а? Просто без гэтай магчымасці ён літаральна вельмі мёртвы. Так-то. Няма таймстопу, на жаль. Так, ты хто у нас на падлозе ляжаць? Вы. Гаррет яшчэ жывы. Давайте ланцужком вось так ляснем. Шакаваныя. Цудоўна. І... Эвакуючы холад. Давайте просто магічнай брані панакідаем на ўсіх навокал. Мінус Фейн. А, не, Фейн перажыў. Добра. Крыху перажыў. Татэмы. Люцан ажыў, падняўся. Але Люцан, кладзіся назад. Бракус Рекс, кладзіся назад. Будем працягваць у такім жа тэмпе. Так. Ау. Вось зараз Фейн скончыўся. Ёсць. Адзінае што, мне патрэбна ці лепей Лоіс прымусіць гэта зрабіць. Я проста магу зараз апракінуць Даліс. Давайте пракінем Даліс. Паляжы. Ёсць. Guardian Angel. Падымем абарону. Будзем абараняць сваіх жа. Няхай нацеліцца ў чырвонага прынца. Так. Задача Лоіс. Першапачатковая, самая важная. Калі ласачка ты, падымі нашага беднага Фейна. Я пакладу яго вось туды. Трошкі далей ад групы. Оп. Усё нормально. І рэгенерацыю кінем на чырвонага прынца. Таму што ён зараз абараняе астатніх, няхай так і будзе працягвацца. Так, далей. На тэму некраманта. Выклікаем новую партыю. Таймстоп. На жаль, не бачым нікога. Чырвоны прынц толькі можа. Давайте чырвоны прынц. Яму таймстоп. Татэма некраманта імба у вось такіх вось бойках. Так, Люциан. Паляжы. Дасягнення. Іфан забіць Люциана. Зроблена. Ага, ён згубіў прытомнасць. Цікава. Я Бракус Рекс. Я кароль крыніцы. Ты не запячатаеш Велюм. І мяне не перамагчы. Я выклікаю бога караля. Ідзі, атрымай тое, што належыць табе. Што? Як?
Ти визволіўся? Friedemann cackles in delight. Фрідман сміється у задовольненні такого повороту подій. And throttles you. Ён... Так. He's unbreakable glee. Яго пачуцці трапляюць табе ў вены і у самае сэрца. Unleashing wand next to me, you stupid maggot. So accustomed had you become to me pretending Так, to ти be пакінула сваю палачку для кіравання мною каля мяне, ты тупы чарвяк. Так прызвычаілася да таго, што я з'яўляюся да таго, што я прыкідваюся тваім рабом. Люцян кажа, забей яго. Do shut up, you tedious О, заваліся. buffoon. And don't look Ты so дурань. surprised. І не выглядае As if I такім would здзіўленым. allow that bone-bag Dallas to Быццам бы я enslave дазволіў me. бы гэтай мяшку з касцямі Даліс зрабіць мяне рабом. Мяне. Так. Я ўжо думаў, што да канца законтроліш, як вы не пабачыш гэтага. Ну, я так разумею, яно на пэўнай колькасці здароўя ты потрапляе. Але просто абсалютна Бракус Рекс, гэта сам Люцян, просто ляжаць. Першы варыянт. Суперачы Даліс, яна сапраўды думала, што магія можа стрымаць такое зло. Другі варыянт. Адкінуцца і назіраць, як Даліс і Люцяну дыскамфортна. Так, не, давайте скажем, ну, типу, давайте Даліс дурная, карацей. Давайте Даліс. This is not the time for talk. Не частка размаўляць. Забей яго зараз жа. Too late, you Moses. Занадта позна. Чаму чырвоны прынц? Grant me power, my ally. God King, I call on you. Так. Перакананне сілай. Сказаць, каб ён забіў зяпу. Вось. Перакананне не атрымалася, таму што чырвоны прынц выпаў для размовы. Мне не падабаецца гэтай сістэмы дыялогу. Трэба, каб можна было перадаваць лідарства таму, хто размаўляе. Вельмі дзіўна, асабліва, калі ты ў адзінку гуляеш, тыпу абсалютна раптоўны персонаж на гэтую тэму. You would interrupt Brachus Ты будзеш Rex. перашкаджаць Бракусу Рексу. You would Ты будзеш interrupt the перашкаджаць Source King. каралю крыніцы. You shall Ты хутка даведаешся сапраўдныя пакуты. Мне падабаецца, як ён гэта сказаў. Ты не даведаешся, што такое сапраўдная пакута. Ён кажа, што redefine. Ты хутка знойдзеш новае значэнне слова пакуты. Так. Ау! Пракінуў. Добра. Што адбываецца? Што з лухта? Ён нас перанёс часткова ў залю рэха. The God King hears my call. І ён зараз у сваім целе. Бог-кароль чуе мяне. Sends a companion worthy of Ён даслаў мне кампаньёна вартага маёй сілы. to your father. О, як To the Source King. прыгажосць такая. Бракус Рекс. Ну, зноў жа мы за чырвонага прынца размоўтым. Ідзі да таты, прыгожы мой. Ідзі да караля крыніцы. І зараз я кракен просто з'ядае яго, так? Не? Ён хрэньку выклікае. Так, Бракус Рекс. А не занадта ў цябе? Даліс. Мы зараз будзем яшчэ і з Даліс і з ім змагацца начасова. Лорд Ліндеркем. Ізбейл. Цудоўна. Яны ўсе падмацаванне гэтае прыйшло. І Саломен. Чмурэны проста камбінацыя. Яны 20-го ўзроўня. Можна было не 20-х ўзроўняў, а іх ўзроўняў адпаведных. Жесть. Так. Даліс. Бу-бу-бу-бу-бум. Што? Даліс вечная. Яна ператварылася ў цмока. Памятаеце, у першым акце быў цмок, які хацеў нам дапамагчы. Зараз самы час. Зараз нахрен самы час. Дзе ён? Таму што адзінае, што я магу маленькага цмока выклікаць. Так. Так.
Складана. Так, Лоїс ось тут. Ми підійдемо ось так. Каб дати оборону своїм, хоч криху. Іфан далеко занадто стоїть. Я нават не ведаю, як би так усё разгарнуць сітуацыю, але мне патрэбна пазбавіцца ад некаторых хаця бы. Гарет мінус. Ну, ты ў сэнсе, што я ў яго кінуўся і ў мяне больш нічога няма. Лоіс, Іфан. Дзе Фейн? Дзе Фейн? А, вось он. Давайте Фейну оборону дадим. Так, і викликаємо смока нашого. Давай, мелкий. Саме час. Па-па-па-па-пам. І ми можемо... Ну, блин, удар по землі. У нас яшчэ застаўся таймстоп? Не, не засталося таймстопа. Гэта будзе апошняя штука, якую я раблю. Я прытрымаю гэта дзеянне. Няхай пункты застануцца. Так, мелкі, добівай Гарета. Блин, спаліў толькі. Гарет памрэ ад полымя. Firebrand дададзім. Добра, некаторыя тотемы будуць атакаваць полымем. Это было так, было бы так смешно. Ты ведешь лору до конца, потом я опнулся самым страшенным твоим ворохом. О, блин, не хапало. Так. Далее, таймстоп. Только раз. Ага. Только один раз за бойку можно скористаться. Холера. Неприемно. Так. Люциан непритомны, але живы. Добра, мінус Люциан. Хотя бы штосьці. Линдер Кем. Я вось не упомнены, хто мне больше небяспечны. Даліс альбо хто. Так. Далее сопротивляется отруте. Нічого дзіўнага. Астатнія ў парадку. Кем? Вы усе тут андеды? Вы усе тут андеды, якая прыгажосць. Давайте-ка, лорд Кем. Блин, я не пробьюсь так просто. Давайте паучка. Павучок будзе ў Даліс там. Няхай яна ім займаецца. Давай, павучок. Би. Так. Добра, што яны змагаюцца паміж сабою. Я просто не упэўнены, я не ждаю, каб яны змагаліся яшчэ і са мною. Мне патрэбна, каб сітуацыя была крыху, скажем так, літаральна усе з усімі былі. Так. Маланачка. Абажаю, просто мне прям падабаецца вельмі гэтая здольнасць ляснуць ва ўсе бакі. Просто ва ўсе бакі адразу. Так. Ну и Бракус Рекс там далеко, так. Ну, это, конечно, неприемно. Далее, на кого ты? На усіх. Цудоўна. О, Лоис згубила усю вопратку. Проблема. Это проблема. Ладно. Трэба на кімсьці сканцэнтравацца, каб іх было менш. Мне патрэбна ад Даліс пазбавіцца, я так думаю. Раз. Два. І фізічная браня яе амаль мінус. Праблема у Лоіс у тым, што ў яе не той, каб супервысокая Ось, і адразу гэта смерць для яе. Блин, хоць ты перад бой... Ну, я не буду просто перагульваць бойку, але гэта праблема. Калі на яе накладваюць выключна атруту, ну, то бок там статус зніжаючы канстытуцыю, яна не можа насіць сваю ўжо браню. То бок там у ідэале мець на 3 канстытуцыі больш. Цудоўна, яны дапамагаюць мне. Так, ажыўляем Лоіс.
Оживай. І зараз лячэнне на яе. І самая праблема, што яна паходзіць зараз вельмі позна. Праблема як. Каго бы так? У мяне ёсць оверпауэр, так? Давайте яго. Разбіў броню. Окей. Кракен перасунуўся сюды. Ау! Проклятая вода, цудоўна. Ну гэта хаця б Бракусам Рексом займаюцца. Мне патрэбна сілы Бракуса Рекса аслабляць зараз, мне падаецца. Так, на Лоіс ужо лячэнне, так? І зараз я гэта яе заб'е. У мяне ёсць магічная броня, калі ласка. Вось она. Armor of Frost. Ёсць так. Кіну яшчэ фізічную броню на Лоіс. Цудоўна. І... Яшчэ з крутачкам якім-небудзь ляснуць. Што-небудзь сталося на адзін карыснага. Чысціня розуму. Это не дапаможа. Это не дапаможа. Давайте... Гэтых не хопіць, яны па 3 каштуюць. Не, скрутак магіі. Так, вось ты. Іфан, ты ходзіш. Ёсць. О, Кем з яго здольнасцю. О, не-не-не-не. Ау. Добра. Бракус. Блин, силы Бракуса трэба ослаблять. Ни холеры. Так, ладно. Шмага, давай-ка, мне патрэбна дапамога. Где там Сэллоумен альбо хто-небудзь? Просто хоть кого-небудзь побачу. Не бачу. Холера. Паучок? Пакуль перашкаджаць далес. Але я ўжо разумею, што па сутнасці мне патрэбна было бы зараз раптоўна перакінуцца і дапамагаць этим самым. Я не магу апранаць? Ну правильно, у мяне ўсё яшчэ зніжанае. Не? Лячэнне. А чаму я не магу апрануць? Недастаткова канстытуцыя. Чаму мне недастаткова канстытуцыя? Не, я не разумею. У яе няма зніжэння па канстытуцыі. Чаму у яе нізкая канстытуцыя? Дзе яе канстытуцыя? Я не здольны апрануць гэтую вопратку назад. Это вельмі дзіўна. Яна літаральна, яна не можа апрануць назад сваю броню. Нейкі баг. Канстытуцыі не хапае зараз. І на ёй няма ніякіх статусаў, якія бы гэта рабілі. Ну, окей, тады робім, што робім. Маланкі раз. Вось зараз чума. Яна здымае канстытуцыю. Чому згодны? Як бы, калі чума ёсць. Так, далі дае рады, яна будзе з Бракусам Рексом. Цудоўна. Цудоўна, што вы там змагаецеся. Мінус персонаж у мяне. Так. Давайте Сэллоумена хотя бы проконтролируем. Раз. Кем проблема. Але яму праз броню прабіцца будзе па складанні так-то увогуле. Блин. Не бачу нейкіх варыянтаў сабе.
Було б добре 10 просто отсюда. Давайте ось так зробимо. Лута, конечно, діяння. Лячення і полечим червоного принца, який встане. Оп. Амаль до ўзроўня таго, што мне можа быць прыйдзецца перапачынаць бойку, ну да я вось на гэта не разлічваў. Таму што ў Лоіс праблема. Ну яна прям праблему мае. Лоіс не здольная зараз апрануць браню сваю, а без брані гэта проста ў адзін бок. Мне прыйдзецца перагульваць усё. Трэба паглядзець, што увогуле ў яе з канстытуцыяй, чаму яна распранаецца кожны раз, калі яна яе накладваць атруту. Там просто яшчэ чума, і гэта прям непрыемна. У яе канстытуцыі 13, гэта літаральна столькі, колькі патрэбна, так. Таму... я не магу ўжо з грабніцы выйсці. Мне для таго, каб замяніць свае параметры, мне патрэбна загрузіцца яшчэ раней. Ось гэта. У пакой смерці. Зараз прыйдзецца пераскінуць трохі здольнасцей і шмат дыялогаў праскіпаць. Таму што мы так не перадолем. Немагчыма. І трэба, можа быць, падумаць што-небудзь яшчэ прыдумаць пад гэтую бойку. Ну, карацей, першая фаза яшчэ нармальна. Але з першай фазай мне пашчасціла. У пэўны момант я змог пачаць кантраляваць гэтага самага. Можа быць, Бракуса Рекса ўвогуле біць. Ну, типа, як асноўную цэль. Типа, подзабіць... Ну, просто, калі не біць Люцыана, то ён будзе бядой. Ну, там, што Бракус Рекс, што Люцыан адна херня. Ну, яны літаральна... Прям вельмі літаральна яны адна херня ў сваёй ідэі і просто, типу... І не трэба пазбаўляцца ад абодвух. Нельга з'есці што-небудзь. Ну, типу, што, напрыклад? Просто няма такога, чтобы мне дало... Ну, ёсць прадметы, якія даюць канстытуцыю, але не даюць канстытуцыю на пэўная колькасць хадоў. Вось, а гэта ператвараецца трошкі ў лухту. Ну, мне лепей мець... Мне з запасам мець там вялікую колькасць канстытуцыі. І мне пункты дзеяння ўсе мае мне патрэбна. Зараз увось перараскінем пункты. Так, атрыбуты. Скинем трохи з інтэлекту. Раз, два, три, 4. Раз, два, три, 4. Вось так. Дададзім канстытуцыю. Просто каб яна магла насіць сваю броню і не губляць яе, таму што інакш мы будзем у вельмі дзіўнай сітуацыі. Крыпта. Вяртаемся. Лоіс. А ну, у крипту. Так. І ось ми прибігли назад. Зараз паскіпать діалоги. І попробуємо ще раз. Угу. За голландцем. Зараз знову розмови будуть. Прям шмат, до речі, їх буде. Тому що це спочатку Сір Лора, потім Мелоді, потім Люціан, короче. What do you mean? His wit? Sir Lord. But I now here I am. Indeed, Sir Lord. You feed the great weave. I Quirker, and you shield. Sir Lord. No matter it now.
come here often. Looks like the big moment has finally arrived. Don't underestimate the power. Consider it a taste of yours. Of course, it's Melody У меня кот wearily нечто там chuckles внизу to ховается. herself, Дайте кому? then bows her head in a show of unexpected but sincere reverence. А, у меня тут коты бегают, ось у чому справа. Под ногами нечто. looks like Дивишся, my investment's paying off починається. after all. You've shown. I've always now go. Так, добре. Яны моляцца мне, і мне не хапае пасуднасці, калі я бы... Цікава, што было бы, калі бы у мяне 4 персонажы тут было? Faye, Dallas told your The divine What a Lucian. loose, you bit, and for if there were Як же добра, што большасць дыялога гэта самае. just full of surprises. fear not. I shall long ago Of course. sign our king With the source they stole from the veil. The seven. during Our the Прям усе те ж саме. There shall My people Мгм. I Это я was так само impressed. задавав питання. Yes, you. Dallas gives you a steady look, cool. You're but now The hammers. please you Dallas's reasons weren't. your act you have she sacrificed she did and then I took her place. Well, that's. One more I had as did. yes to strengthen himself he sent his void woken. The remnant The void. You see, the attempt the void. A false. the plan We have. There is. We only lack yours. as I good. The world shall not know this. I shall return. We all Another sacrifice. I Так, was forced. ми з той ж самої кропці я задав те ж саме питання. Beautiful people. I was as kind. Толькі адвярнулася крабу поздымаць, яны ўжо перагульваюць. У Лоіс ёсць праблема, што калі на яе Сэлоумен накладвае атруту, яна губляе вопратку ўсю. І яна стаецца без брані, і для таго, каб яе апрануць, патрэбна ажывіць яе, і потым гэты статус быццам бы ламаецца. Яе канстытуцыя не вяртаецца назад. Я не магу назад атрымаць, апрануць нават браню нават падчас бойкі, што само па сабе проста люцейшыя, абсалютна згубленыя 2 хады. Можна сказаць. Вось, карацей, ну, там вельмі жорстка. Таму, можа быць, нават яшчэ раз перагуляем. Можа, я не разлічыў, я не бачыў, колькі там канстытуцыі здымаецца. Я закінуў пункты 4-5. Вось, калі іх будзе не хапаць, то мы будзем яшчэ раз перагуліваць. Таму што гэта Сэлоумен раптоўна ламае эту самую Лоіс, і Лоіс становіцца слабым персонажам. Просто не можа удзельнічаць. Можа быць, мы перагуляем, я просто билды падзберу конкретно под гэтую бойку. Таму што у асноўным усё у нас нармальна, але ёсць праблемка трохі. Ты тыпу не дацягвае, трэба мін-максіць крыху. Вітаю дзеда Максіма, вітаю рэйдераў, вітаю вас усіх. Вітанкі, я спадзяюся, у вас все добра. Мы літаральна у самай канцоўцы, у нас самы эпік батл, які мы зараз перагульваем, таму што не адолелі яго з першага разу. Так, я в канцоўку по-рознаму тыкала, там є опцыя пагадзіцца з Люцыанам, а потым падмануць яго. Ну тыпу можна, толькі я жадаю, ну, мой выбор супрацьстаяць Люцыану, супрацьстаяць Бракусу, Рексу, усіх іх нахрен. Я жадаю не падманваючы, карацей, забіць. Хаця вось гэта супрацьстаянне, якое пачынаецца ў другой фазе, гэта жэсць. Мне реально ў ім складана. Ну, тыпу, трэба стрымаць баланс паміж 2 бакамі, каб і гэтыя людзі Бракуса Рекса паміралі дастаткова хутка, і людзі Люцыана таксама. Ну, карацей, баланс прям. Вітаю, Машнінскі, вітаю, дзед Максіма, вітаю усіх, вітаю рэйдераў. Вітаначкі вам. Я уже сказаў гэтым, у нас літаральна самая канцоўка, мы тут, калі коротка, усё лухта, вакол тыраны, і мы зараз літаральна ідзем на супрацьстаянне усім абсалютна. Мы супраць усіх тыранаў, якія тут толькі ёсць. Таму што толькі яны нам бясконца тыраны прапануюць далучыцца да іх боку. А гэты тыран нам прапануе памерці. А чаму рэальна? More than enough. Добра, пачынаем бойку. Блин. Так. Не пагадзі, цудоўна. Адыход сюды. Стрэл. Вось так можна. Люцыану нормально дасталося, але недастаткова, хацелася б больш. Так, самае цікавае, Фейн.
Шмат татэмаў. Татэмы проста у гэтай вось канкрэтна ў першай фазе ідэальна проста пасуюць. Тайм-варп. Ці варта мне накладваць яго зараз? Я думаю, варта. Лоіс, тайм-варп табе. Тым больш, што гэта лічыцца як асобная бойка, наступная бойка гэта іншая бойка, як бы гэта дзіўна не гучала, але я магу тайм-варп тады скарыстацца 2 разы. Так. Асляпленне ёсць. Ці магу я кінуць шчыт? Не магу. У гэты раз мне не хапіла, так? Шкада. Што калі я просто удару па зямле? Не хапіла. Прадзяўбаная магчымасць. Яно нават не прабілася. А чаму увогуле 0 пашкоджанняў быццам бы нанеслася? Блін. Ладно. Конец хода. Бензим. Паглядзім, як пойдзе. Так, элементаліст скончыў. Цудоўна. Зараз у нас ёсць 2 моцныя штукі. Гэта вось гэтая маланка, якая будзе біць яшчэ пару хадоў. Ёсць. Далей. Мы, дарэчы, маглі бы на Даліс пакласці лячэнне, і яно бы яе нармальна так біла. Але я займуся іншым. Чаму? Чаму толькі так мало цэляў? 2 трапіць у Люцыана. Цікава. Ладно. Я не супраць. Натхненне. Блин, выбери броню Ифану, он зараз ослеп. Ифан будет рано ходить, и зараз Люциана еще походить. Не так удало, як у попередний раз. У попередний раз мне вельмі пошастило с физичными пошкоджениями. Люциан, что ты робишь? Телепортация. Окей. Далей. Ослепление, шок. Застанило 2 персонажей с 4. Так. И слепота на... Блин. Нам потребна магічная броня. Скруток. Скруток на магічную броню. Где он? Не тое. Вось ты. Яснасць розуму гэта не дадасць, але будзе прасцей крыху. Так, ваўчка тады выклікаем. Цікава, што будзе з табою Даліс не ператвараецца, то бок яна не ўспрымае цябе сур'ёзна. Цікава, так, праўда. Так. Добра. Зараз мінус фейн будзе. Мінус фейн. І мінус... Блін, гэта прыбрала ўсе тотэмы. Шкада. Не такая удалая бойка, як у папярэдні раз. Мне тады вельмі пашчасціла з тым, што я выбілася ўся фізічная броня. Гэта прям кайфова было. Чырвоны прынц памірае там ва ўсім. Адзіна пашчасціла, зараз маланачка ў выніку застанела. Ау! Ифан, жыві. Ау! Як же балюча, а? Так. Усё ідзе зусім не так, як хацелася б. Так, Даліс. А дзе гэтыя? Іх. Люциан, я бачу яго. Фейн мёртвы, гэта я зразумеў. Блин, вось гэтую хрень, Гейст. Придецца яго атакаваць, замест усяго іншага. А дзе... Куды падзеўся Врэдэман? А, Врэдэман тут! Блин.
Минус Ифан. 2 персонажа минус. Я перезагружаюсь. А Вредеман заняў вельмі зручную пазіцыю там. Па ідэе, калі я сканцэнтруюся на ім, то па ідэе гэта павінна мяне кінуць раней у другую фазу, і гэта нават лепей будзе. Можа быць, зараз паспрабуем сканцэнтраваць усе сілы выключна на Бракусе Рексе. More than enough. Ifan nods his... Забіваем на ўсё, паспрабуем зараз буршнуць фазу. А для гэтага я нават не буду адсюль сыходзіць. Я просто літаральна мне важна ведаць, ці гэта так працуе. У ідэале, конечно, было бы таймстоп павесіць на яго, але, блин, нас там позабівае просто. Ифа надыдзе. Альбо бараж, альбо... Ну, тут подвышенное пошкоджение и так. Давайте бараж. Бам. Нормально так уберем у физичной брони. Хотя, шира, ведаеце, па выглядзе фізічнай брані скінулася роўна столькі ж, колькі калі б я кінуў штормстрэл. Так. Оп. Я магу яму яшчэ паспрабаваць фізічна выбіць. Ну так, штормстрэл было лепей як дзеянне. Так. Вредеман. Ну, придется, блин, и щит не кинуть. Давайте Анёл. Guardian Angel. Будем усіх ахоўваць. Вітаю, Паладзін, вітанчкі. Лоіс не распранаецца, пакуль не даведаўся. Пакуль яшчэ невядома. Можа быць, распранаецца абсолютно бесконтрольна. Паглядзім. Яшчэ паназіраем. Блин, это не бачность. Давайте Thick of the Fight просто кину просто тому, что. Так, Лоис. З Вредеманом мы не пробиваем яго ўсё яшчэ. Дрэнна, насамрэч, прям вельмі дрэнна. Ладно. Маланки. Вредеман уходить знову. Холера. Нават калі я на ім сканцэнтруюся, ён як бы сыдзе. Ау. Нейкі зусім дрэнная спроба. Добры, Тэнчык, добрага табе дня. Ау. Нават чырвонага прынца спрацавала выжыванне перад смерцю. Ау. Балюча. Чаму так балюча? І Вредемана не бачна. Вой жа мудак, а? Ведаць, дзе хавацца. Давайте вось так зробім. Лухта атрымалася. Зусім лухта. Прям лухтовая лухта нейкая. Гэта самая горшая спроба можа быць з усіх зараз. Давайте так зробім. Хаця бы гейст будзе пашкоджаны. Пашкоджаны, галоўнае, нават не забіты. Жесть. Дзе там прызямлілася? Усе на Ифана пайшлі. Ачмурэць проста. Яны вырашылі, што цудоўная ідэя будзе атакаваць толькі Ифана. Дзякуем вялікі. Так, тады.
Епідемія полум'я. Это жесть. Той момент, калі я шкадую, што ў мяне няма, я не на адзін узровень вышэй. Ну, типу, быў бы 21-м, увогуле ўсё просто пайшло бы. І той момент, калі хочацца пачаць мінмаксіць, але гульня такая, не, давай, карацей, мільён табе размоў, і раней ты не можаш, ну, ты не можаш захавацца і вернуцца назад. Давайте. Пакуль будзем з тым, што ёсць, змагацца, а там паглядзім. Я бы хацеў Врэдамана затрымаць на адным месцы. Ось так зробимо. У гэты раз я скокнуў вось сюды. Мне цікава, што можа штосьці зменіцца. Малаверагодна. Затое нам не трэба вартаваць авёрку. Гэтая бойка была бы абсалютна абсурднай, калі бы мне прыйшлося сачыць яшчэ за Серым Лорай. Так, таймстоп. Может быть, на Чырвонага прынца? У папярэдні раз гэта спрацавала, не спрацавала? Давайте на Чырвонага прынца. І тотэма. А тотэмаў адмовіцца прям складана. Яны да алеры фізічных пашкоджанняў наносяць. Асабліва вось у такой сітуацыі, якой мы зараз. Адзінае, што не магу абсалютна іх кантраляваць, гэта адзіны мінус. Яны літаральна ходзяць і робяць тое, што пажадаюць. Ага, ён скочыць вось сюды. О, дык мне гэта ў перавагу тады. Цудоўна. Не, гэта файна, не трэба іфанам кожны раз сюды скакаць. Адзіная праблема, што яны масава асляпляюць тут усе. Так, слепота знікла. І я кіну яшчэ шчыт на Врэдамана. Вось так. Яны разам згубілі даволі нармальна фізічнай брані. Рыўком не трапіў. Просто міс. Ачмурена. Так. Firebrand. Падпаліць усіх. Цудоўна, Цмок, дапамагай. Хто-небудзь без магічнай брані амаль. Не, ёсць такія, каму можна нашкодзіць. Элементаліст. Марксвумен. Давай, сюди. Пам. Бессенсовно было дзеянне. Так. Трэба ратаваць Чырвонага прынца, ён зараз у небяспецы. Раз. Оп, магічная броня. І аура ухілення. Вось так зробім. Пабейце мяне. Яны ў большасці сваёй б'юць просто... Вось, ну, Врэдаман збягае. Як жа мне пашчасціла з Врэдаманам тады. Ау. Вось. Напрыклад, Гейст не здольны ўвогуле нічога рабіць, пакуль атакі бліжняга боя ідуць. Гарэт, у яго ёсць здольнасці, зараз ён сайленс нас кіне. Так, непрыемна. Але той жа Люцыан, напрыклад, у яго ёсць атакі, якія... Ладно, ён імі не карыстаецца, ну ён разумны. Оп, не трапіў у Цмока нават за гэтага. Так. Сканцэнтравацца на Люцыане, які ачмурэна як нам дамажыць, альбо забіць на ўсё і бегчы за Врэдаманам. Я абіраю абодва. Ладно. Так, а пракінем Люцыана. Ёсць. А лячэнне. Чырвоны прынц. Ёсць. Оп, Далес. Хоп. Не, ўсё што... Блин, я думаў, я ухілюся.
далі страпіло. Опаньки. І у мене там амаль помираючі персонажі. Червоний принц витримав. Ён живий. Добре. Ці магу я ударить тут по зямлі так, каб опрокинуть як мага больш. Тут есть гейст, тут есть далес не упадзе. Давайте проворот вось такі. Далес ёсць. І тут я павінен прабіць у гэты раз ужо. Цудоўна. Забіў яшчэ аднаго. Далес упала, гэты упаў. Я атрымаў 2 пункты дзеяння. Адраджэнне не атрымаецца, я так думаю. Можа оверпауэр? Колькі у нас фізічнай брані? Оверпауэр, яшчэ раз. Нанесці 918 1055 фізічных пашкоджанняў і атруты. Калі ваша фізічная браня вышэй, чым вашага апанента, знішчыць усю іх фізічную браню. Можа апракінуць. Ладно. Бум. Мінус фізічная браня. Лоіс, ты нават з круткамі не здольна будзеш карыстацца, так? Замьючена, так. Тады выпей шкляночку. Якую-небудзь здоровенную, гіганцкую. Ёсць яшчэ больш. Гіганцкая. Ну, добра. Няма варыянтаў. Давайте яшчэ одну вып'ем. Таму што чаму бы не? У мяне там іх да халеры. Слухайте, а там няма нічога, што рабіць. Літаральна, у Лоіс абсолютно адключаны ўсе здольнасці. Не ведаю. Блин, слухайте, а ежа зараз моцная? Ну, типу, зараз шкляночки со здоровьем 1200 максимальная, але ежа стала мацней. И она под конец реально прям выросла у силе. Там есть, ну, то, что на 20% лечить, ось такое. Той момент, коли варто было бы есть оглі ежу. Так, цмок. Давай полымя крыху вакол сябе. І дзесьці там, у гэтым полымі, ляжыць хтосьці. Гэтага кагосьці трэба ударыць. Ты. Нём. Так, ён падняўся. Люцан. Апракідваем Люцана. Там падымецца пасля гэтага Далес, але мне было бы файна сканцэнтравацца на Врэдэмане, які, як шэры кардынал, зараз там стаіць. Я думаю, зараз я сабе вельмі ускладню бойку, калі я сканцэнтруюся толькі на Люцане і Далес, але яны настолькі відавочныя цэлі, што не біць іх было бы проста глупством. Так, хто у нас ближайший? Далес, яна пропустит свой ход и подымется. Так, давайте элементаристку из этого просто прокинем. Так, есть. Ты можешь кинуть у Врэдэмана шчыт? Есть такая магчымасць нейкая? Не, он там закрыты ад усяго. Так, это выбух нічога не дасць мне. Ёсць у меня зелье нейкай гэтай самай магічнай брані. Конституция. 11 конституций зелья. Вялікія зелья. Сопротивление по ветру 90%. Цікаво. Может быть, зараз самый час есть усё, что у меня есть. Мы просто стали лепш готовать. Так само мае сенс. Лечачий эликсир. Конституция, интеллект, гигантская физичная броня. Мне цікавить гигантская магічная броня. 400.
Не тое, каб шмат, насамрэч. Але вып'ем. Мне вельмі хочацца кінуць шчыт. Давайте, ладно, давайте Люциану. Бам. Удар будзе. О, я дурань. У меня ж Фейн не ляжыць мёртвы. Вось куды можна было пункты дзеяння свае падзець. Ну, трэба насамрэч вось гэтым зараз заняцца. Так, але насамрэч маланкі важней. Што б там ні было, але маланкі важней. Так. Выбух. Врэдэману ўсё яшчэ стаіць там шэры кардынал гэты кляты. Так, Люциан падняўся. Опрокидываем Люциана. Опрокидываем Далис. Яна адразу жа ходзіць і губляе свой ход. Цудоўна. Это ідэальны варыянт. Далей. Ажыўляем сабе Фейна. Фейн, жыві. Мне патрэбна твае здольнасці. Ёсць. Фізічная броня. Давайте на Лоис. Так, Лоис, ты жывая? Цудоўна. Маланкі ва ўсе бакі б'юць. Жыві, жыві, жыві. Лоис перажыла свае жа маланкі. Лячэнне. Ты дрэнна сябе адчуваеш, Даліс? Добра. Так, вось. Усё, отправились в другую фазу. Перакананне не атрымалася. Добра. Давай, кастуй свою штуку. Ок. Давай, Бракус. Раби свої штуки. Што цікава, у мяне вельмі аслаблены Люциан і вельмі аслабленая Даліс. Але яны абодва жывыя зараз. Вось, у мяне ёсць пэўны шанс. Давайте я захавацца магу. Вось на гэтай фазе. Гэта не самы дрэнны пераход у гэтую фазу. Я думаю, мы можам паспрабаваць даць рады. Ось он выклікае персонажаў, якіх мы па сутнасці пазбаўляліся ўсю гульню. Вось яна чума. Самае важнае. Лоис, ты распранулася ці не? Я жадаю гэта ведаць. Лоис не распранулася, больш за тое яна нават не атрымала гэтага статусу. Цікава. Статус здымае 5 канстытуцыі. У Лоис зараз 18, але толькі дзякуючы бульбачцы. Бульбачка зараз выратавала Лоис ад таго, каб распрануцца, нават калі бы яе трапіла з гэтай здольнасці, она раней ці пазней трапіць, то бульбачка ахоўвае яе таго, каб яна распранулася. Трэба есці. Працягваем есці бульбачку, якая дае адной канстытуцыі, альбо што б у нас там не было ўвогуле. Так. Концентруемся на людях Бракуса Рекса. Потому что яны свеженькие, готовые будут нам зараз надокучивать. Так, есть. Мы берем... Ну, не выкликать тотем зараз было бы лухтою, конечно. Да, не, давайте тотемы. Рензгим. І можна було б тайм-стоп яшчэ даць Ифану, калі бы мы маглі да яго дацягнуцца. Ён стаіць занадта далёка. Давайте, з цела касцяная броня пайшла.
Іфон. Мені потрібно, давай я тебе хуткость накладем. Я все вирішили тотеми добити слабих. Так. Ні, нормально. Люциан згубив притомність. Саломе наклав... Чому? Ось, зараз би Лоїс розпранулася би. Я сподіваюся, ніхто не накладе на її ще додаткового статусу, який у виніку прибере її броню. Даріс. Я не поспіваю перетворитися у смока, так? І повністю відлічилася. Я зрозумів. Так, есть. Я не буду биться. Так, мінус Гаррет. Я так розумію. Я тільки на його шмат статусів наклали. Ну ладно. І ГТС концентрується якраз таки на бракусі реакції. Оу. Я на свою кожу добила. Шалена яка. Так. Вороги. Гейст мінус. У нас есть Салоумен. Можна було б його щитом кинуть. Есть. І було б файно, конечно, накласть статуси на лорда Ліндера Кема. Але мне нечто подсказывает, что ни холеры не отримается у меня. Блин, он занадто далеко. Давайте слабость на его накладем. Оу. Эта штука переползает до нас. Кракен, витаю. Ау. У нас Амаль мертвый червоный принц. Я на ще й походить, так? Мінус червоний принц. Чому на мене? М? Так, Фейн сопротивился смерти и помер все равно. А чему рано? Минус 2 персонажа у меня. Так, Бракус Рекс кудись далі відступає, нехай вони там поміж собою розбираються. Я вельми ослабив два баки ГТА. Я тільки сподіваюся, що мене смоком зараз не заб'ють. Так, треба оживляти усіх. Без варіантів. Вибираємося з этой хрені. Оживляем. Спочатку оживляем Фейна, тому що він з повним здоров'ям докладно вернеться на поле боя. Это я ведаю. И на другого персонажа мне не хапає. Треба регенерація. Через все Іфану. Правильно? Не, у Лойс тоді так само помре. Лойс стилячися. А Іфан отримає ухилення. Так, поднимаем ще персонажа. В этот раз червоний принц. Кем далеко. Неприємно. Так, давайте-ка накладем на його одразу регенерацію на червоного принца. Ты не ждаешь Линдера Кема забить? М? Не? Ладно, давайте броню накинем. А чому він така ні об чим? А, ну в принципі, так, і он же не який-небудь там это самый діамант. Опаньки, я добил одну цель. И это дало мне 2 еще пункта. Давайте отбивание снаряда укорил его, кто спробует стрельнуть. Постоим. Селомен протягивая накладывает свои статусы. Ау! Болюча. Куда ты будешь бить? Ау! Знову моим досталося усім, так? Мені потрібно позбавитися цілого мене. А я можу чарм кинути на село мене? Мені цікаво. Ефект Decaying Webbed. Charmed. Окей.
Так, гэта не палячыла мяне, як я разлічваў, таму я магу зараз піць, магу выпіць шкляначку якую-небудзь вялікую. Цудоўна. Так, яны перамагаюць нас, па сутнасці. Ну, як бы бойка ідзе не ў мой бок зараз. Так, што я магу? Што я магу? Давайте касцяную броню сабе яшчэ збером. Часціня розуму Іфану. І у Іфана няма хуткасці. Няма хуткасці. Давайте хуткасці мы яшчэ накладем. Кракен. А можна не на Лоіс? Мінус Лоіс. Пайн перажыў гэтую атаку. Лепей бы Кракен біў каго-небудзь іншага. Мінус... я цэлью стаў. Дзе я не стаю, мяне б'юць і не гледзяч на тое, што на мяне не тое, каб цэляцца. Прыгожа так. Нічога, мы захваліся перад пачаткам другой фазы, паспрабуем яе перагуляць. Потому што гэта, хутчэй за ўсё, пройгрыш. У мяне два персонажы, якія не перажывуць свае хады. Хутчэй за ўсё. Так, давайте... Оп. Оживить Лоіс сюды. Тут не тое, каб месца шмат засталося ўвогуле. Лоіс зараз, ну, цудоўна. Лоіс распранулася. Можна загружацца. Добра. Можа быць, варта зараз было бы, як не дзіўна, палячыць Люцыана. Можа быць такі варыянт паспрабаваць. Мне нельга зараз, я магу лёгка скончыць тыпу з адной бокам бойкі, але мне патрэбныя яны, каб было прасцей знізіць па здароўю астатніх. Я занадта моцна ім нанес пашкоджанняў. Так. Куды ты пабег? Можеш не бегчы далей? Цудоўна. Сэлоу мэн яшчэ падыдзем. Так. Гэта становіцца там, яны там і памруць, у прынцыпе. Добра, я думаю, што мне рэальна трэба зрабіць усё магчымае, каб не паміралі якраз такі... Люцыан зараз у стане, але ён жывы, так? Мне патрэбна сканцэнтравацца на атаках па ўсім, хто не... ну, мае дачыненне да Бракуса Рекса. То бок, умоўны Сэлоу мэн і астатнія. Так. Будзем канцэнтравацца на гэтым тады. Паскарэнне на Іфана. Так, цмок. Стань вось тут. Ага. Узмацнение брони. О, не брони, а атаки. Святое полымя. Ну, сенсе святое полымя. Резист до полымя подвышается, иммунитет до полымя, теплыни и опутывания. Так, добро, окей. Яшчэ чума? Ты паспрабуеш забіць Люцыана, не? Не, ён нават не ў той бок ударыў. Я нават ему... Дзякуй вялікі. Так, канцэнтруемся на Сэлоу мэне тады. Альбо ўвогуле на лорде Кеме. Не, давайте Сэлоу мэн. Абіраем яго як цель і працягваем яго біць. Ёсць. Пробіўся скрозь яму фізічную броню. Даліс паспее ператварыцца ў цмока. Што цікава, я мог бы просто зрабіць так, каб Даліс не паспела ператварыцца ў цмока. Так, мінус Гарэт. Што чака нам? Ён амаль на нуле здароўя прыйшоў сюды.
Елементаліст. Добре. Так. Соломен. Давайте протягивать его на им контролироваться. А, тишей. Ты так Люциана забьешь. И он мой ворог, але все ж таки, ну, типу, тримай себе. Угу. Магічную броню не снять. Давайте ослабим яшчэ Соломена. Каб яго резисты упали. А чаму мяне у гэты раз? Так, гэтая пачвара зараз тут вылазіць. Вы можете цмок, калі ласка, і кракен. Вы маглі бы паміж сабой разбірацца? Чаму на маіх персонажаў? Навошта? Іфан і Фейн зарезістілі смерць. Пачаўся ход Фейна, і ён адразу помер. Ох. Як же с вами непросто. Так. Складаная ситуація. Ратуємо у першу чергу Іфана, які у нас основне наше пошкодження. Може би сконцентруватися на кракені увогуле? Забити на усё? Не, ну типу, потрібно ось Соломеном амаль добити. Давайте з ім розберемося. Блін, гэта пашкодзіць сваім жа, якія, ну, умоўна свае. Альбо падняць Фейна. Давайте падымем Фейна просто. Вельмі простае дзеянне. Фейн, падымайся вы сюды. Я тебе далёка закінуў. Так. Соломен. На. Маланка. Ой, а можна не? Яшчэ один фаербол. Вы здзяўбалі. Мінус Лоіс. Толькі не кажыце мне, што зараз Лоіс з'явіцца і будзе без гэтага самага. Без вопраткі зноў. Ну-ка. Бяром сабе скрутачак. Дзе ён? Вось, падыдзе. Лоіс. Кудысьці ў бок. Ой, сюды. А не. Яна вярнулася ў нармальным стане. Цудоўна. Зараз я адразу ёй кіну тады скрутак лячэння. Дзе яно? Вось яно. Падыдзе. Яна, можа, нават гэта перажыве. І яна пагадзіла адразу. Цудоўна. Полечили своих. О, Соломейн слабый у нас до... до лечения. Так, добро. Чтобы мне такого зрабіць? Трэба ратаваць просто астатніх. Я вельмі абмежаваны ў сваіх выбарах. Чырвоны прынц, рэгенеруй. Натхненне ўсім. Это павінен дапамагчы. І магічная броня на Іфана. Ось так. Нормально. Лоіс не распранулася хоць? Лоіс не распранулася. Цудоўна. О, цмок. Цудоўна. Вось тое, што я хацеў бы. Далее змагаецца з Бракусом Рексом альбо з Кракеном. Ідэальны варыянт. Так, я пакуль разбяруся з Соломаном. Дабіць яго, можа быць, варта. Давайте доб'ем. Лячэнне можна не траціць. Натхнение у нас так само хапая. Давайте стрелу уколами поставим. Оп.
Можна було, до речі, пересунутися в інше місце, але вже поздно. Так, елементаліст помре, так? Я зробив усе магчиме, але елементаліст усе ще була живая. Добре. Бракус Рекс атрымлівае яшчэ пашкоджанне. Мы можам зараз альбо сканцэнтравацца на лорде Кеме, альбо на Кракене. Кракен выглядае як моя цель. Так, цмок у мяне яшчэ ёсць. Блін, з іншага боку трэба трымаць лорда, каб ён не хадзіў абы-дзе. Тут яшчэ пытанне, што можа быць больш небяспечным. Я думаю, варта стрымаць ўсё ж такі гэтага лорда. Скаралі магічную броню. І пачакаем. Не забівай Ифана, когда ласка. Оу. Что? Ау. Оу. Чего на принц яшчэ жывы? Ты хто такія? Божухна. Ён будзе, Кракен будзе выклікаць далей. Я зразумеў. Каб я ведаў гэта раней. Потому что, по сутности, моя стратегия зараз полностью обнуляется. Так. Есть у меня еще скруточки на регенерацию, 10 были. Ось. Ифан, тримай. Атрымліваецца, што яны, по сутности, выклікалі за помер чырвоны прынц. Ну, гэтыя чэлы перамагаюць так-то. Я пакуль яшчэ пазмагаюся. О, боже, нам Бракус Рекс тут. О! Не. Просто ёсць тонкая магчымасць. Калі я магу шотнуць Бракуса Рекса, праблема яго была ў тым, што ён быў занадта далёка, то я мог бы, па сутнасці, выцягнуць сітуацыю так, што мне было бы прасцей нават. Слухайте, цікаво. Блін, мені нема дзеяння додатково. Ось так зробимо. Калі можна было бы шотнуць Бракуса Рекса, то мы маглі бы сабе атрымаць вельмі цікавую сітуацыю. Бракус Рекс, які па сутнасці там забіты, ён не можа, ён па сутнасці усіх дыспаўніць усіх гэтых ворагаў. То бок той же Салоумен, Ізбейл, якія душныя, яны раптоўна перастаюць штосьці рабіць. Абсалютна, яны не перастаюць быць ворагамі. Так, Бракус Рекс хутчэй за ўсё паходзіць, так? Я магу нанесці один стрэл вось такі. Раз. І зараз яго пракінуць. І ён не паходзіць. Ой, ну можна... добра, ён прасоўваецца. Цудоўна, ён паддыхаў на Фейна. А можна не дыхаць на яго? Фейн яшчэ жывы, але памрэ на сваім ходзе, як толькі ён паходзіць. Я абажаю гэтыя хады. О, Фейн супраціўся смерці і ўсё роўна помер. Што за лухта? У меня персонажаў не засталося, можна сказаць. Ифан перажыў. Трымаемся на адным персонажы на Ифане. Так, ну па сутнасці засталося толькі Ифан, гэта самае Даліс і ўсё. Астатнія гэта людзі Бракуса. А ён імгненна памірае. Так, ладно. Але у мяне ёсць... Як мінімум, я ведаю, што Кракен будзе бясконца выклікаць армію. Мне бессэнсоўна біцца з кім-небудзь, акрамя як з Бракусам Рексом. Это увогуле можна праігнараваць астатніх і паспрабаваць шотнуць яго. То бок усе пашкоджанні сканцэнтраваць выключна на ім, а там паглядзім.
Я зараз зроблю невялічкі перапынак, возьму вадзішкі сабе і зараз вярнуся. Літаральна ненадолго. Вярнуўся. Так, для тых, хто толькі, можа, далучыўся, міма прахадзіў. Дык вось, што мы зараз робім? Мы, па сутнасці, у фінальнай бойцы ўсёй гульні. Самая асноўная падзея зараз як бы завяршэнне, кульмінацыя ўсяго, але бойка далёка не простая. Вось, мы яшчэ паглядзім, як яна будзе развівацца. Глядзіце.
тое, што я даведаўся пакуль што за ўвесь гэты час, нам асноўная наша цель у другой фазе бойкі раптоўна становіцца, нягледзячы на тое, што мы зараз усе супраць усіх змагаемся, мы можам абсалютна забіваць на, вось, напрыклад, тут Целлоумен, якога мы перамагалі ўжо ў гульні, так? Тут у нас, хто бы тут ні быў, нас цікавіць толькі вось гэты чел, Бракус Рекс, нават вось гэты Кракен, яго можна ігнараваць, в прынцыпе. Вось, таму што Кракен будзе праблемай іншых персонажаў. А мы давайте пабяжым просто адсюль, просто нахрен. Я паспрабую новую тактыку. Я паспрабую поўнасцю пазбегнуць усіх і пабегчы да Бракуса Рекса. Буду змагацца з ім. Так, Цмок, займі, калі ласка, нашага гэтага сябра. Хаця, ведаеш што? Ты мне тут таксама спатрэбішся. Прыляці-ка вось сюды. Што там свавёркі няма. Вось цікава, дзе ён зараз, чым ён там займаецца. Так, змагу трапіць. Цель занадта далёка. В сэнсе занадта далёка. Яна недалёка. Ты яе просто не бачыш. Давайте туды хаця бы полымем. Не, это не той эффект, які я ждаў. Што я паспрабую зараз зрабіць, гэта літаральна забіць абсалютна ўсё і накіравацца ў бок. Так, Silence мне накінули, так, непрыемна. Я бы хацеў поўнасцю прабегчы ўсю гэтую пляцоўку. О, не той бок. Давайте вось так. Блин. Я нават не ведаю. Давайте, можа, вось так. Каб не стаяць у адным месцы просто ўсімі. З-за таго, што яны ўсе паміж сабою б'юцца, і мне можа пашчасціць, я магу вылавіць момант, калі я магу поўнасцю накіраваць сваю сілу на Бракуса Рекса. Калі забіць Бракуса Рекса, знікне 3 вельмі моцных ворага. Але гэта самае. Але ёсць Кракен. Б'емся, пакуль не пераможам, альбо праца чакае. Праца чакае, таму мы... О, блин, я не паглядзеў на гадзіннік, чат. Блин, я настолькі засеў у гэтым, што я прям не реальна, я просто зноў не заўважыў. Чат. Трэба вырашаць. Праца як бы чакае. Яна нікуды не падзелася. Працу рабіць трэба. Ці ёсць у мяне магчымасць... Блин, я так ожидаю проверить свою теорию з Бракусом. Блин, это хрень перашкаджаем. Дзякую вялікі за нагадванне, але прыйдзецца скончваць зараз. Ах, эх. Блин, реально, я просто потонуў гэтай бойцы. Яна уже даволі доўга, мы даволі доўга яе колпаем. Але не, трэба бегчы. Трэба бегчы, чат. Добренька, тады у нас Divinity застаецца на наступны раз. Наступны раз у нас будзе на аўторак альбо на панядзелак, залежыць ад таго, што будзе. Нагадваю, у нас зараз у топ-1 знаходзіцца Don't Starve Together, і яго мы будзем гуляць разам, так? Вось, усе прям разам будзем гуляць з Дедам Максімам, з магільшчыкам, разам будзем укапіцца. Такая штука, гэта калі яна пераможа заўтра. Калі яна перамагае, то мы будзем гуляць у яе ў панядзелак замест звычайнай пятніцы, таму што трэба расклады ўсіх улічваць, таму мы будзем гуляць у панядзелак. Калі перамагае штосьці іншае, то мы будзем гуляць у штосьці іншае ў пятніцу. Ну, паглядзім заўтра, як што пераможа, і там вырашым. Вось, добренька. На гэтым я пабег. Трэба бегчы працаваць. Divinity тады адкладваецца да альбо панедзелка, альбо аўторка, в залежнасці ад таго, што ў нас пераможцамі будзе. А вас я перадам. Таму я вас перадам. Я нікога не бачу. Таму я вас нікому не... Ну, як, ладно, я бачу радыёголас, гэта правда. Добра, перадаю вас радыёголас. Вам добрага дня. Жадаю вам добра папрацаваць, таму што гэтым я і займуся зараз. Ужо спазняюся. Да пабачэння. Ляцім.